Вось я націснуў рэкорд, вось цяпер давай пра АСМР. Не, ну я доўга не ведаў, што такое АСМР. А потым хтосьці мне скінуў спасылочку, ведаеце, а там... Ну, там, конечно, там лепш мікрафон, і там было так... Такія всялякія гукі. Так, такі тон. Я не ведала, што гэта так называецца. Так, Гэта нейкая абрэвіатура, але я не ведаю, як яна расшифроўваецца. Таму... Так, прабачце мяне за мой самалёт, напэўна, зараз будзе трошки гучна. Вам. Прывітанне. Што такое? Карацей, так. Ты ведаеш, што такое АСМР? Я не ведала, што гэта так называецца. Але дзесьці чула, што гэтыя ребяты зарабляюць вельмі шмат грошай. Асабліва дзяўчыны. О, гэта... Лёша сексіст. Ну, сапраўды, ну, вы паглядзіце на ютубе АСМР. АСМР гэта ж пра прыемнасць, пра прыемнае пачуцце. І аб'ектыўна дзяўчыны выглядаюць лепей, чым мужчыны ў агульнай масе. У агульнай масе. Гэта неправда. У агульнай масе... Аб'ектыўна. Ладно, ну, статыстычна. Мне падаецца, ёсць такая статыстыка. Ну, просто праз тое, што жанчыны больш... Чакайце, жанчыны больш за сабою даглядаюць. Ну, ўсё, толькі праз гэта. Ну, таму цалкам нармальна. Але, хлопцы, як вы хочаце АСМР рабіць, рабіце, скідвайце нам, я буду вашым падпісчыкам і данацерам. Autonomous Sensory Meridian Response. Нічога сабе. Гэта АСМР так перакладаецца. Ага, окей. Окей, ладно. Можа быць, мы камусьці цяпер падкінулі ідэю для... Ну, рабіце беларускае АСМР. Так, вельмі класна. Я насамрэч памятаю, яшчэ да таго, як перайшоў на беларускую мову, я ўжо пачынаў нешта чытаць, слухаць, ведаеце, вось гэтая фаза. І я рабіў медытацыю. Была нейкая медытацыя па-беларуску, як падкаст зробленая, падаецца ў Apple падкастах. Я прям заходзіў, так, і там... Я забыўся назву, на жаль, але я паспрабую знайсці, і мы закінем вам, каб вы таксама маглі паслухаць. Вельмі класна рабілі, вельмі якасны мікрафон, вельмі якасны запіс. І вось я рабіў. Вельмі, вельмі прыемна было. Цікава. Ты рабіў, ты слух. Я сёння распакоўвала кнігу, і гэта таксама вельмі прыемнае адчуванне, калі ты распакоўваеш кнігу. Яна была загорнутая ў газету. Так. Вось, і можна, дарэчы, рабіць распакоўку беларускіх кніг, але падумаць, каб гэта выглядала вельмі прыгожа, густоўна і адпавядала вось гэтым крытэрам таго, што мы зараз абмяркоўваем. А вы ведаеце гэты, зараз завірусіўся блогер, хіба што беларускі, такі з вусамі дзядзька, які кампліменты адвешвае усім, тыпу, ах, ты моя, укушу тебе за бачок. Вось гэта. Чулі? Ну, ён проста часамі таксама выкарыстоўвае такі шэпат і таксама АСМР. Не ведаю, як гэта, хто гэты дзядзька, што гэты дзядзька, але вельмі прыемна паглядзеце ў тыктоку, кусь за бачок, кусь за бачок. Бачыш, кажаш, вельмі прыемныя. А кажаш, што ў дзяўчатаў больш атрымліваецца ці лепш атрымліваецца. Не, глядзі, вось каго ты прыгадаў адразу. Гэта кусь за бачок прыгадаў. Ну так. А не нейкую дзяўчыну. Гэта я проста па хлопцах больш там. Ну, гэта мы ведаем. Мама, я жартую, як што. Максім, ён жартуе. Жалудковая мафія. Там у нас локальны мем. Так. Добра, як у вас справы, раскажыце мне. Который ты пропусціў, Яўген. Мог усе слухаць жарты і ведаць усе мемы, але ты до нас не даехаў. Ой, давай не будзем пра кружэлкі. Вова, прабач. Яшчэ раз. У прямым этэры. Вова, прабач. Женя, прабач. Усе прабачце. Лятучая дывізія, прабачце. Я, можа быць, крышку патлумачу хаця б агулам. Пра кружэлкі. Калі мы збіраемся на розныя імпрэзы ва Вроцлаве і ёсць там афтарпаці, мы вельмі любім запісваць прывітанні нашым сябрам у іншыя гарады, нашым гасцям, напрыклад. Неправда. Мы любім. Вось. І кружэлкі з такіх імпрэзаў атрымліваюць у тым ліку вядомыя беларускія творцы, якія ў нас былі, з якімі ў нас добры кантакт, і мы проста, нам заўсёды хочацца яшчэ раз сказаць, як мы іх любім, што мы слухаем іх цяпер песні, альбо вось там чытаем вершы. І, ну, карацей, гэта вельмі міла, гэта пра тое, што, ну, вось у нас ёсць гэтая любоў, і ей хочацца дзяліцца, асабліва пасля куфля піва, канешне. Там было далёка, там было нашмат больш, чым куфель
куфаль піва, Эмілька. Але на закрыцці сезона «Мова на нова» было трошку больш куфляў, таму Яўгену пашчасціла атрымаць цэлы шэраг кружэлкаў ад нас, которые нам потым было вельмі сорамна пераглядаць, у прынцыпе, як і ўсе астатнія кружэлкі. Але было вельмі міла. Дзякуй вам. Мы пра цябе памяталі проста. Бо я прачнуўся 7:00, вы записывалі прыкладна 5:00, таму я амаль на час паглядзеў. Ты мог нам патэлефанаваць о 7:00, мы яшчэ не спалі, так што... Там, так, магчыма. Ну так. Так як справа у вас? Лёш, расказвай, у тебя там ввогуле нейкіх мільён апдэйтаў нейкіх жыццёвых. Хіба не? Ну, вось прайшло закрыццё сезону «Мова на нова». Мы пра яго распавядалі ў мінулым выпуску, дарэчы, які выйдзе сёння. Мы сёння записываемся, у нас выходзіць папярэдні выпуск, прабачце. А мы пра яго не распавядалі, мы распавядалі, што оно будзе. Так, што будзе. І мы распавядалі, што можаце запісацца, яшчэ паспець, бо мы гэта записывалі 4-го. Ну, карацей, капец. Так. Але вось прайшло закрыццё сезону. Дзякуй, Эмілія, за то, што ты ўсё гэта падрыхтавала. Было суперфайна. Мы ў замку слухалі вольскага, танцавалі, размаўлялі пра беларускую мову. Нікляева слухалі, Владзіміра Пракопавіча, Андрэя Хадановіча слухалі, а потым усю ноч спявалі песні, записывалі кружэлкі і пілі. Вось. Апошняе можу выразаць. Але трэба сказаць, вельмі класна, што было новага, чаго не было ніколі раней, гэта тое, што прыйшоў бурмістр горада і прывітаў беларусаў, которые вось сабраліся. І мне было вельмі ўсцешна, таму што я заўсёды кажу, у Лясніцы жыве прыкладна па маіх падліках 16 беларусаў. Тут прыехала больш за 200 беларусаў. Я напісала проста, з маленькай надзеяй дзяўчыне з Ужонду, з которой мы камунікуем, і кажу, слухайце, так, нас мала тут жыве, але вось я трэці год раблю гэту сустрэчу гэтая, і будзе яна самай маштабнай. Можа быць, бурмістр хацеў бы там... не маленькі горад, там колькі, 30 000? 40 000, альбо 36. Трэба справіць, дарэчы. Вось, было на 200 чалавек болей, ўжо нават больш, як мы збіраліся. Вось, і карацей, ён прыйшоў, то бок яны 2 дні не адказвалі, потым і нам не патэлефанавала, кажа, так, прыйдзе, як апрануцца. Вось, ён прыйшоў, і першы, што ён сказаў, што ён выбачыўся, што не размаўляе па-беларуску, сказаў, што будзе над гэтым працаваць, і я не ведала, якая там прамова будзе, і ці гэта нешта суперафіцыйнае, просто там сказаў, пайшоў, але было вельмі цёпла, і, канешне, я была ўражана. Я цяпер магу галасаваць, буду галасаваць за яго. Гэты раз лічу, хіба. Скары мае сэрца, карацей. Акрамя гэтага, мы яшчэ слухалі «Магутны Божа» ў здаравенным такім касцёле. Гэта было вельмі моцна. Нас прывітаў Вячеслаў Барок. Дарэчы, ён наш слухач, напэўна. Як што, то прывітанне, бо нібыта ён казаў пра гэта. Вось. На 24-й выпуск. Так. Гэта было на арганах. На арганах, так, на арганах «Магутны Божа». Ну, карацей, вось гэта, напэўна, галоўная такая навіна, самая яскравая, што у мяне адбылося за апошнія 2 тыдні. Было супер круто. Такі супер файны фэст. Таму дзякую усім, хто яго рабіў, асабліва, Эмілія, табе, бо ты у нас тут такая завадатарка ўсей «Мовы на нова». Дзякую усім беларусам, што вы такія коцікі, што хочацца рабіць штосьці, каб разам збірацца. Каб Яўген да нас даехаў нарэшце. Але Яўген ужо едзе хутка, там ўсё будзе добра. Наконт едзе, дарэчы, таксама трэба, напэўна, сказаць, я з'язджаю ў Амерыку, я не памятаю, ці я казаў пра гэта ў мінулым выпуску. Не. Напэўна, не казаў. Окей, то цяпер скажу, бо гэта важна. Я еду на 3 тыдні ў Амерыку па праграме ад дзярждэпа амерыканскага. Будуць нас там з яшчэ 20 людзьмі знаёміць са штучным інтэлектам амерыканскім і з бяспекай. AI Innovation and Security Program. Гэта значыцца, што? Гэта значыцца, што ў наступным выпуску я буду вам просто заліваць у вушы дзяржпрапаганду амерыканскую. Тое, што я там даведаўся. Завербуюць. Я апрану вось гэтую чапачку такую. Так. З фальгі. Але, ну, карацей, цікава там, што там будзе. Я, канешне, пра ўсё гэта буду вам распавядаць, буду ў Мастадоне яшчэ пра гэта пісаць. Ну, і буду я там Беларусь прадстаўляць. Таму як камусьці штосьці трэба перадаць амерыканскаму госдэпу, пішыце мне. А на падкасці гэта адаб'ецца так, што часу там у мяне, на жаль, не будзе, і таму да сярэдзіны ліпеня я записвацца не змагу. Таму, напэўна, у нас такі будзе перапыначак у рэгулярных выпусках, але мы рыхтуем для вас падарунак, які выйдзе акурат вось у гэты тэрмін. Вельмі добра. То чакайце.
І потым мы записываемся офлайн прыгожа з камерамі, мікрафонамі дзесьці І з аўдыторыяй. з аўдыторыі. Можна прыйсці і паслухаць. Так. Дзесьці на адкрытым паветры і карацей будзе таксама круто. Пад Беластокам на на Тутацы. Тутаку Так, запрашаем. Так. Так. Прыязджайце. Тутака. Можам там сустрэцца ўсе разам. Я ўсё. Хто нас Дарэчы, ведаеце, што было класным яшчэ? Што 6 чэрвеня до нас далучыліся ребята, которые прыехалі з Кракава, з Лодзі, і гэта таксама слухачы каласоў, то бок яны О, так. можа быць, пра гэты З з'езд Гданьска, напэўна, таксама даведаліся. прыязджалі ребята, так, казалі, што слухаюць нас. І з Бельска-Бяла прывітанне перадаем усім, гэта ўсе нашыя слухачы, гэта было супер прыемна, таму што гэта там не адзін чалавек, гэта вось сем'ямі прыехалі людзі і столькі кіламетраў, карацей, класна, вельмі прыемна было пазнаёміцца. Шкадавалі, што Еўген цябе не было. Вельмі хацелі пазнаёміцца наступным разам. Так. Ну што, клас, будзем пачынаць? Ці хочаце яшчэ абмеркаваць? Не, конечно, хочам. А што ў цябе новага? Ты такі хітрыкі нам тут робіш. Дарэчы, хітрыкі, я не ведаю, ці вы глядзелі такое кіно, ёсць такое кіно «Хітрыкі». Яго пераклалі з польскай мовы на кінакіпе. Я недавно паглядзеў, вельмі такое мілае, старое, ну, як адносна старое 2007 польскае кіно. У беларускай добрае гучыцца. Дзякую за параду. Вось. Так, я ўсё прыношу вам фільмы. Пра Хасабіса пакуль нічога не глядзеў, таму пакуль прыношу іншыя. Што записываю. Вось, у мяне справы такія. У мяне калегі ў адпачынку, таму у мяне справы, у мяне баляць вочы ўжо ад гэтых кампуктараў вашых і ўсяго. Вось, таму я чакаю свой адпачынак ужо хутчэй бы. Таму пакуль проста працую, калі шчыра. Не быў нідзе даўно даволі ўжо. Як на мае стандарты. Цэлыя 2 месяцы нідзе не лятаў. Трымайся, Еўгеня. Як мы табе можам дапамагчы, скажы? Ну, пакуль не трэба. Мы ж падкаст записываем. То можаш за заплюшчанымі вачыма сядзець. Добра. А ведаеце, што я вам яшчэ хацела? Я прыгадала, адкрыла. Хацела падзяліцца, парэкамендаваць. Ёсць такі выкладчык і рэпетытар і даследчык Міхась Чаркасаў. У яго ёсць курсы па беларускай мове. Гэта як і рэклама, то толькі па любові і бясплатная, просто як рэкамендацыя. У яго ёсць класная рубрыка, называецца «Словы тыдня». І вось хацела вам некалькі зачытаць. Мне вельмі спадабаліся, захавала сабе, бо гэта не словы з сучасных слоўнікаў. Гэта дыялектныя слоўнікі. У Інстаграм класны. Так, а дыялекты пакінем спасылку. Мы любім. Учыконіць. Дарэчы, як думаеце, што абазначае слова «учыконіць»? Скрасці. Нешта дзіўнае? Так, блізка, Евген, зрабіць, вытварыць. Ну так. Вось, то учыконіць. Пісталет. Якога чалавека называюць пісталетам? Голага. Old school извело. Дурнога ці сляпога чалавека. Сляпога, дурно, што? Слоўнік Прастрэлілі вочы ці прастрэлілі голову, можа, штосьці такое, не ведаю. Добра. А слова круцейшы на меншчыне ўжывалі. Больш спрытны, малады. Круцейшы. Круткі? Ну, так. Задрочаны. Што? Да ладно, ёсць такое слово. Не, ну, типу такі ну так, ну, типу задрапаўшыся. Не, корані, адкуль корань? Гэта штосьці з дротам звязанае, так? Абвязаны дротам. Насамрэч, Евген сказаў, гэта змораны, змардаваны. Капец. Даць джыгі. То бок за дрот это сапраўды змарнаваны такі айцішнік сярэднестатыстычны, які стаміўся па жыцці. А ты думаеш, просто так называюць людзей? Это з беларускай мовы запазычылі. Нічога сабе. Так, это дыялект. Вось вам імперія. Выкусіце. Даць джыгі. Даць джыгі. Уцякчы? Ці адмачыць што-небудзь там станцаваць? Моцна насварыцца. Гэта полачына. Цікава. Падплотніца. У мяне ў галаве толькі талерачніца.
Ну, штосьці звязанае з неўтаймаваным сексуальным жыццём. Так, распусніца. Гэта згоднішча на слова. Вось, такія цікавостачкі. Дзякуй вялікі, Міхась, ссылачку пакінем. Класную працу, вельмі рада. Дзякуй. Дзякуй. Даражэнькія, 16 хвілін цудоўнай вады для нашых всіх любімых слухачоў. Салодкай вады, самай салодкай за гэты дзень. Салодкай, так. Вы ж ведаеце, вады табе ў вочы, каб не балелі. Ведаеце, што ў польскай прэсная вада — это салодкая вада? Сур'ёзна? Не, не. Так, свона і сводка. Зараз перабіўка. Давай. 26-й выпуск падкаста «Каласы пацярпом шаі». Падкаст, дзе мы збіраем навіны і распавядаем вам іх па-беларуску. Частка навінаў пра Беларусь, частка навіна з сусвету. Таму, калі ласка, кідайце каментары, кідайце пальчыкі ўгару і таксама прыносьце вашыя тэмы, калі вам хочацца. Так, родненькія мои, давайте, збярыцеся. Я сёння 4 гадзіны записываўся, мяне штырыць каб здаек. Так. Давайте! Энергии! Надаем энергии! Варушняк, заплюшваем вочки і уяўляем, што мы на Ібіцы. І у нас паці, нас слухае 1000 чалавек, і ўсім трэба гэту энергію раздаць. Давайте. То бок пасля 4 гадзін запісу ты хочаш яшчэ і больш энергічна, і нібыта мусіў стаміцца крыху. Я толькі пачаў. І вам таго ж раю. А пачне ў нас Эмілія сёння з навіны пра якасці, якія антропік шукае ў кандыдата. Вядома, мы ўсе хочам там працаваць. Эмілія, што мне трэба? Давай, я ўжо іду падавацца. Вось я скажу, што трэба, і мы вызначымся, вы падыходзіце ці не падыходзіце па гэтых крытэрах. Падыходзім, але гэтыя якасці назваў на канферэнцыі стваральнік Клод-Код Барыс Чорны, а чорны ці па-іншаму не чарны, напэўна, але чорны ўсе называюць, таму норм. Добра. Назваў гэтыя 3 ключавыя якасці, якія антропік цэніць у кандыдата. Першае, гэта, вядома, універсальнасць. Кампаніі патрэбны спецыялісты, якія разумеюць не толькі інжынеру, але і сумежныя галіны і могуць працаваць на стыку інжынерыі, дызайну, прадукту і дата-сайнс. І пажадана за... Другая якасць. Другая якасць цікавая. Нізкае эга. Всё, хлопцы, пролятаеце. Жартую. Чорны лічыць, што завышаная самаацэнка перашкаджае каманднай працы і эксперыментам. Чалавек павінен адчуваць сябе бяспечна, прапаноўваючы ідэю. Ты пра чорнага? Я пра чорнага. Пра мяне? Зараз абмяркуем чорнага. Таму што чалавек мусіць адчуваць сябе бяспечна, калі нейкую ідэю прапаноўвае і дапускае, што можа памыліцца. Памыліцца гэта цалкам нармальна. Ну вось... Таму з нізкім эга, як бы, ребята сюды не пасуюць. А што, чорны славіцца тым, што... Не славіцца. Ну, просто... Ён дзіўны хлопец, ён такі супер, падаецца, супер інтраверт, які зненацку патрапіў у інфаполе, і яго пачалі паўсюль прасоўваць, таму што ён стваральнік Клод-Кода. Ён па ўсіх ходзіць шоу, выступах. Ну і гэта нібыта дзіўна з майго пункту гледжання, калі ты такі інтраверт, а потым ты выстрэльваеш. Але, з іншага боку, класна. Ён выглядае як такі вось айцішнік, які выйшаў, інтраверт-айцішнік, які выйшаў у людзі. Мне асабіста да яго перадузятыя адносіны, бо ён не заблакаваў у тэлеграме, калі ім прапанаваў на інтэрв'ю прыйсці. Вось, таму Барыс. Можа, праз гэта я лічу, што яго нешта не тое за... А можа просто інтэрв'ю. А можа так, ён хоча супрацоўнікаў з нізкім эга, таму што вельмі зручна, калі твоё эга нізка, набраў ребят, вось і лягчэй працаваць і прасоўваць. Я думаю, нармальны хлопец. Тым, хто цікавіцца, паслухайце нешта. Насамрэч вельмі прыемна слухаецца, вельмі добра і так, ведаеце, сапраўды спакойна размаўляе і бачна, што разумее, аб чым кажа. Не ведаю, вельмі прыемна. Ён круты інжынер, так. Я іншых не клікаю на інтэрв'ю. І пролетаю по-другому. А тебе увогуле, Лёша, тебе часто блокуюць, калі ты пішаш? Чорны першы. А як-небудзь, напрыклад, груба адмаўляюць? Не, такого не бывае.
Добра. Ну што, І это другая трэцяе. якасць, так? І трэцяя, давай. Так. І трэці, антропік шукае людзей, гатовых вучыцца на дадзеных, слухаць карыстальнікаў і адмаўляцца ад уласных ідэй, калі рэальнасць паказвае, што яны не працуюць. Ну, як бы нібыта лагічна. Паводле чорнага гэтая якасць асабліва важная менавіта для антропік, таму што праца над шаі прадуктамі патрабуе хуткай праверкі гіпотэз, гатоўнасці прызнаваць памылкі і ўзаемнага даверу ўнутры каманды. Цалкам усё слушна, нібыта адкладна. Ну, базовыя правілы. Не, ну, все слушна, акрамя таго, што трэба працаваць на стыку інжынерыі, дызайну, прадукта, data science. І яшчэ проста не хапіла месца, каб дапісаць усяго астатняга. І вось гэта трошкі мне не зразумела, так? То бок я разумею, што шаі нам дапамагае і нас, як гэта, accelerate, то бок дапамагае. Паскарае нас, так, і мы можам нашмат больш чаго рабіць, але ці вам не падаецца, што ўжо часам зашмат? Я не ведаю, ці гэта рэалістычна рабіць усё. У Барыса ў камандзе ж перакос трэба разумець. Яны ўсё распрацоўваюць праз шаі. Яны недавно казалі, што ў іх больш за 85, напэўна, адсоткаў коду пішацца праз шаі. І таму яны і шукаюць такіх спецыялістаў, якія будуць цалкам менеджыць шаі агентаў. Ось. А там ну, просто праграмісты не патрэбныя, там патрэбныя людзі, якія ў дамене разбіраюцца, якія разбіраюцца ў дызайне, бо ўсё піша шаі, ты просто гэта менеджаш. Таму яго выпадку, мне падаецца, гэта слушнае патрабаванне. Але хіба можна быць спецыялістам добрым у інжынерыі, дызайне, прадукце, data science і яшчэ чымсьці? Ці ўсё ж такі ты добры інжынер, а ўжо потым шаі-агент за цябе робіць дызайн, прадуктовую частку і data science. Просто я не разумею. Я б сказаў, што добры інжынер, ён заўсёды прадукт разумее. У мяне разуменне інжынер гэта чалавек, які прадукт разумее. Згодна, так. Дызайн. Дызайн, data science. Ну, дызайн зробіць код дызайн. Дызайн зробіць код дызайн. Так, код зробіць код, так, то бака, а з data science зробіць код data science, які яны яшчэ не рэлізнулі. Это я разумею, так. Ну, карацей, таксама да нашых слухачак пытанне. Ці вы сустракаліся з людзьмі, якія добрыя ва ўсім гэтым, ці якія могуць спалучаць аж столькі роляў? Ці вы ведаеце людзей, якія працуюць у антропік? Так, таксама. О, дарэчы. Тому што як быць найлепшай кампаніяй, ну то бок вядома, калі гэта адна з найлепшых кампаній у свеце, вядома, яны могуць выбіраць і выбіраюць найлепшых, найбольш працаздольных. Ведаеце, у антропікі? Скажыце, Барыш, каб разблакаваў. Альбо працуеце ў антропік, напішыце. Так. Я думаю, просто першы і трэці пункт яны звязаныя. То бок у першым пункце маецца на ўвазе, што патрэбен чалавек, які можа гэта ўсё узяць і пачаць гэтым працаваць. Не абавязкова быць суперспецыялістам, але мець шырокі гэты T-shape, гэты шырокія плечы. Ну так. Не баяцца новага. Так. Я згодны. Але, канешне, вось так гучыць, бачыце, чытаем, слухаем аб гэтым. Канешне, трошкі як Мара гучыць, у сэнсе папрацаваць у такой цеме, паглядзець, як так і антропік кампанія Мары, ну камон. Так, антропік кампанія Мары згодны таксама, але вось проста паглядзець, як людзі могуць, ведаеце, зноў буду карыстацца аналіцызмамі, прабачыце, але дзеліверіць, так, то бок выконваць. Дастаўляюць. Ну так, давазіць, не ведаю, як заўгодна гэта назовем, так, але браць ідэі і з нуля прывозіць іх у прадукты. Я не ведаю, колькі нашых слухачоў-слухачак карыстаюцца аплікацыяй Cloud Desktop, але калі вы заўважыце, колькі апдэйтаў кожны дзень яны робяць, што вам трэба націснуць рестарт, каб заладаваць новую версію, гэта, канешне, вау. І гэта ўсё яны робяць у прадакшн некалькі разоў на дзень. Цікава, якая імавернасць таго, што нас слухае які-небудзь беларус, які працуе ў антропіку? Як так сталася? Як так станецца? То напішы, калі ласка, нам чалавек ці шаі. Так, у каментарах мы б з задавальненнем паразмаўлялі, можа, табе будзе цікава таксама нам распавесці, як працуецца ў антропіку. Можа прыйсці на інтэрв'ю і не заблакаваць перад гэтым. Ну вось, а мы ідзем з вами далей, і мы з вами поўныя энергіі. І тут таксама цікавы кейс, які я прынёс, і вось таксама Лёша нас вымусіў быць поўнымі энергіі. Я бачу. Я сам поўны энергіі. Асабліва пасля 5-й гадзіны. Я энергія, я ёсць энергія. Значыць, заглядзіце. Кусь за бачок. Вы кожны дзень прыходзіце на працу, і вы чуеце шаі, так. Спытаю шаі, зрабі з шаі, і бла-бла-бла-бла-бла. Што зрабіла праграмістка ў Злучаных Штатах Амерыкі? Яна атрымала права не выкарыстоўваць шаі ў працы праз сваю рэлігію.
Эрин Маус, 34-гадовая праграмістка з Паўночнай Караліны, атрымала ад свайго працадаўцы, гэта буйная тэхналагічна-забаўляльная кампанія, рэлігійнае вызваленне ад абавязковага выкарыстання штучнага інтэлекта ў працы. Будучы прыхільніцай універсалісцкага унітарызму, у красавіку яна падала запыт, спаслаўшыся на экалагічныя і этычныя пярэчанні супраць шыі, якія не супадаюць з яе перакананнямі. Ёй дапамаглі юрыст па працоўным плане і служыцель мясцовай абшчыны. Вызваленне было ўхвалена ў сярэдзіне мая. Цяпер яна піша і правярае свой код вручную і адзначае, што нядаўна выканала задачу з той жа хуткасцю, што і калега, які карыстаўся шэй. Але слізкая дорожка, не? Канешне, так, трэба ганарыцца, калі зрабіла так жа хуткая калега з шэй, што, канешне, гучыць для мяне трошкі сюррэалістычна. Але, ну, цікава. Вось, што думаеце на гэты конт? Мае гэта нейкі сэнс, ці ўсё ж такі яна проста прайграе і на гэтым все скончыцца? В сэнсе, нас уже ухвалілі гэтую справу. Не, прайграю ў сэнсе на рынку працы, не, што працадаўцы... Ну, конечно, ее звольняць, ну, камон. Конечно, рано ці позна ее звольняць праз іншыя падставы, гэта зразумела, але, ну, сам факт, юнітарыал і універсалізм. Ёсць такая рэлігія, якая аб'ядноўвае ў сабе розныя погляды: хрысціянства, гуманізм, атэізм, і не патрабуе адзінага веравучэння, яшчэ і не дагматычная рэлігія. Ну, класная рэлігія. Слухайце, можа, нам трэба таксама падацца? Ну, можна і падацца. Не, ну, потым можам атрымаць дазвол не весці падкаст пра шыю. А у каго? У Лёшы Картаніка? Ну, вось, карацей, вельмі цікавыя штукі з'яўляюцца ў нашым жыцці, аб якіх ввогуле мы не маглі думаць раней. Так што цяпер праз рэлігію людзі кажуць, што гэта не экалагічна, што праўда, не этычна, што часткова праўда, і я не хачу гэтым карыстацца. Зато і вочы не баляць. Зато і, ну, магчыма, таксама баляць, бо, ведаеш, у мяне пакуль код працуе, я гляжу далечыню і думаю пра жыццё. Не, ну, жартамі, яна вось падвысіла цікаўнасць да сваёй рэлігіі. Класна. Ну, клас. Я не думаю, што... Але... Ну. З іншага боку, атрымліваецца, як праверыць рэлігіёзныя перакананні? То бок, кожна нібыта можа так прыйсці, як ты дакажаш. Не, ну, напэўна, у судзе трэба нейкія доказы, нейкія прыносіць. Тут жа было, што прыйшоў, я ж чытаў, служыцель мясцовай абшчыны прыйшоў і сказаў, яна нашая. Вось. Я ўжо уяўляю сабе карупцыйныя схемы, так, як ім плоцяць праграмісты, каб потым не працаваць шыі. Але, ну, вось, мне яшчэ цікава, і гэта... Яна гэта зрабіла проста тое, што працаваць не хацела, ці яна вось такая упор. Я забыўся слова нармальнае. Ну, карацейце, гэта я сапраўды такія погляды сталыя, што яна супраць шаі ў праграмаванні, а можа і цалкам супраць шаі. Я думаю, што яна цалкам супраць шаі, канешне. Ну, як так, то гэта выклікае павагу, я так скажу. То бок, яе аргументы, што гэта не экалагічна і не этычна. І давай мы, як сувядучыя падкаста пра штучны інтэлект, напэўна, скажам, гэта не экалагічна і не этычна. Так, то бок, гэта, як і любая тэхналогія, гэта складана, і яна, на жаль, забірае працу тых, хто, як это сказаць, больш слабы. Так, слабейшы. Так. Ну, добра. Пажадаем ёй поспехаў, і каб ўсё ў яе добра ў жыцці было, бо дзякуючы такім людзям будзе ў нас свая рэзервацыя дзесьці калісьці, і будзем мы жыць нармальна. Будзем мы жыць, кропка. Так, я вас запрашу ўсіх на Днепр. У мяне там добра. У рэчыцы будзем з вамі хадзіць на рэчку, вудзіць рыбу. Будзе добра. Пачкайце, Лёша, а паставіш падкат, калі ласка, і ўсё. У мяне проста, я нічога не... У мяне весь час вы чорнае акенце, яно мне перагружаецца, я вас не бачу, не чую ўвогуле. 5 хвілінак, прабачце. Так, нормально, давай. Ну што, энергічна ўсе ўзяліся. Усміхнуць. Пачакайце, я прапусціла папярэднюю навіну, таму што я сидзела там, стрэсавала, што вы мяне лагаеце, што карцінка вісіць, я вас не бачу, толкам не чую, я зразумела агулам пра гэтую жанчыну-дзяўчыну. Вось, ну, карацей, абмеркавалі, лічыцца, так? Ну, глядзі, дзяўчына адкасіла ад таго, каб працаваць са штучным інтэлектам, праз тое, што яна прыхільніца універсалісцкага унітарызму. Вось.
все, малайчына сказала, што это не экалагічна, не этычна працаваць са штучным інтэлектам, пайшлі да дупы, і ёй все гэта ухвалілі, і цяпер яна кайфуе без штучнага інтэлекту. Вось, мы з Яўгенам зайшліся на думцы, што так, гэта не экалагічна і не этычна з пэўнага пункту гледжання. Што ты думаеш? Прабачце, а вы штосьці бачыце там на тэлевізоры? Так, там нейкі фільм ідзе. Я не ведаю, што гэта не тэлефона выключыць. Нейка рэклама Ікеі. Ікея, так. Мы цяпер можам, я могу гэта пакінуць і можам адным бокам паглядзець. Нейкая жанчына цяпер у топе. Не, ну як можаш выключыць, то выключай, але як Так, там хтосьці проста глядзіць, так хай глядзіць. Не, я ж усіх з хаты павыганяла, каб запісаць гэты падкаст. Таму... Галоўна, каб цябе з хаты не выгналі. Ну, А хто гатаваць будзе на гэтай кухні тады, калі мне з хаты выганяць? на правільнай кухні гатуюць падкасты. А, то бок яна ўключыла падкаст. Сябе паставіла. Ой, Міху і тут і там паказваюць. Там мусіла быць штось іншае. Да, выключы проста воды і ўсё. Да не, ну я ж хацела, каб была гэтая частачка. Але, Лёш, ты калісьці хацеў запісвацца вельмі доўга, але ты не сказаў, якім чынам, абмяркоўваючы навіны, альбо чакаючы, пакуль я наладжуся, выберу пакой, знайду добры інтэрнэт, уключу патрэбную карцінку, альбо выберу адпаведны фон. Тады мы ўсё гэта пакідаем. Всё, я запісаў. Усе гэтыя 13 хвілін. Я абяру самае цікавае з іх. Давайте. Эфект бумеранга штучнага інтэлекту. Эмілія, гэта што такое? Раскажы мне. Ох ты ж халерка. Зараз. Што, Лёш? Гэта куды кінуў штучны інтэлект, адтуль ён у цябе і прыляцеў. Дарэчы, мне заўсёды смучалі гэтыя людзі, бянтэжылі мяне гэтыя людзі, якія умеюць бумерангі гэтыя запускаць. Ну гэта нейкая цішаі ці што, ці яны там на нітках гэта робяць. Ну як у іх гэта атрымліваецца? І больш за ўсё мяне бесяць людзі, якія з фрызбі так робяць. Вы не бачылі гэтыя тыктокі? Бля, дзед пасеў на тыктокі. Гэтыя тыктокі, дзе хлопец запускае фрызбі, яно ўлетае, павяртаецца, круціцца, ён яшчэ рукой вось так падкручвае, ногой неяк адпінвае, но зноў адлетае, падлетае, думаю, блин, дзядзька, у мяне і так эга дзесьці там, знізу. А ты мне яшчэ гэтае фрызбі паказваеш. Але трэба, напэўна, яшчэ навіну прачытаць, каб людзі разумелі, пра што мы, так? Я табе час даваў, давай. Дзякуй, адкрыла наш сцэнар. Дарэчы, можна зрабіць яго больш буйным? Я спецыяльна наўмысна гэтым разам зрабіў не 11. У Яўгена вочы баляць ад таго, што 24 выпускі... Нажимаеш Ctrl і плюсик, і у цябе павялічваецца памер тэксту. Ctrl плюс. Зрабі. Так, я просто вашага дазволу прасіла, я ж не магу зрабіць. Так, а у нас оно не будзе павялічвацца, як ты праз Ctrl плюс зробіш, толькі у цябе. Ладно, дзякуй. Дык вось, навіна пра тое, што ўсё больш дадзеных сведчаць аб тым, што працадаўцы адмяняюць звальненні, выкліканы штучным інтэлектам. Я проста, калі чытала гэтую навіну, я узгадвала навіны, што мы абмяркоўвалі, дзе там тысячамі звальняюць людзей. Кожны дзень, так. І радавалася, што вось эфект бумеранга працуе, ўсё, гэта бум гэтых звальненняў 23, 25, 26, але даследаванні паказваюць, што трошку нібыта намарна, і кампаніі вяртаюць супрацоўнікаў. Што тут яшчэ ў нас цікавага? Прыкладна траціна фірмаў, што спрабавалі замяніць работнікаў на ШАІ, ужо вярнулі частку з іх ці прызналі сваю памылку. І прагнозы кажуць, што каля паловы звальненняў прапісаных ШАІ будуць ціха адмененыя. Так што, калі вас кароціць, не расстрайвайцеся. Можна назад запрасіць супрацоўнікаў назад. Новых людзей, это адмена такая, так? Офігеть. А тым, каго звольнілі, што ад гэтага ні холадна, ні горача? Не, я так разумею, частку супрацоўнікаў былых таксама вяртаюць, калі яны яшчэ не моцна пакручаныя, конечно, што мала верно. Просто памятаеце, што нарабіў Цукерберг? Таксама была адна з навінаў, мне падаецца, я яе ў выніку не прынёс. Але ж яны там нарабілі так, што людзі самі сыходзяць, так? Бо там трэба ўсім па змаўчанні пагадзіцца на тое, што будуць запісваць кожны іх рух, кожны ввогуле, куды яны глядзяць, куды яны клікаюць, што яны націскаюць на клавіатуры, то ўсё, каб навучаць мадэль. Так, мы гэта абмяркоўвалі ва офлайн выпуску. Вось. І як можна... І табе скажуць, да ладно, прабач, пагарачыліся, павяртайся.
Ну, магчыма, праз тое, што рынак складаны можа павярнуцца, але ну ці гэта будзе праца, якая цябе задавальняе, якой, ведаеце, хочацца працаваць, сапраўды прыносіць карысць, я не ўпэўнены. Я б ужо працаваў, ведаеце, проста так, на мінімуме. Ну гэта ты так думаеш, ты запатрабаваны спецыяліст, а гэта, напрыклад, ребята, дзяўчаты, якія робяць І прыгажун. І прыгажун, так. Нізкакваліфікаваную працу, а там канкурэнцыя вялікая. Да не, глядзіце, калі гаварыць пра сферы, яны адзначаюць найвышэйшы ўзровень па паўторным найме людзей на тыя самыя ролі. У фінансах гэта 44%, HR 35% і тэхналогіях 32%. З 2000 апытаных кіраўнікоў найму каля 40% сказалі, што ШАІ не можа замяніць інстытуцыйныя веды. 38% недаацанілі патрэбу ў чалавечым кантролі якасці, а 35% расчараваліся ў абяцаным росце прадукцыйнасці. Ну ім проста прадалі гэтую частку, прадалі гэтую ідэю, што вам патрэбны ШАІ і ўсё будзе салодка і больш эфектыўна. 100%, так. А хто будзе кантраляваць якасць? Людзі хадзілі па кампаніях, прадавалі свае агентныя вырашэнні, ведаеце, як некаторыя агентныя вырашэнні, гэта насамрэч проста 5 промптаў, вось, і людзі куплялі іх, і на дэма выглядае ўсё добра заўсёды, але потым ёсць рэальнае жыццё, калі вам кліенты пішуць рэальныя e-mailы з рэальнымі праблемамі, і гэтая штука ўжо не можа так добра адказваць. Ну, я толькі так скажу, што гэта як кампанія аднойчы так паспрабавала і не атрымалася і зараз робіць наадварот, гэта ніяк не гарантуе, што як пачне атрымлівацца ў суседніх кампаній, гэтыя кампаніі зноў так зробяць. То бок даверу ўжо няма. Трэба гэта разумець. Так, конечно. Джаз-бізнес. Шкада. Але, ну, навіна адносна добрая, можна не так моцна расстраивацца. Чакаць, пакуль себе наймуць. Можна не шукаць іншую працу, чакаць, пакуль себе наймуць на ноў. Не, ну, ведаеце, я насамрэч рэфлексаваў не так давно на гэтую тэму, так, бо, ну, заўсёды, калі ты мігрант, так, ты залежыш ад дакументаў краіны, в якой жывеш, так, залежыш ад працы, зразумела, і ўсё вось гэта. Часам рэфлексуеш на гэты конт, і вось я думаю, я апынуўся вельмі добра, так, бо гэта добрая кампанія, працую тут 5-й год, ну, то бок, прям всё падабаецца. Ніколі такого в жыцці мне не было, каб на 5-й год мне было ўсё яшчэ цікава і хацелася падымацца на працу. Вось, але я падумаў таксама, што мы такі час жывем, ведаеце, мы трошачкі так, ну, мы павінны працаваць больш і больш і больш за тыя ж самыя грошы, просто таму, што вся індустрыя бяжыць наперад, і ты просто хвалюешся, бо ты ведаеш, што рынак складаны. Ну, чакай. Ну, ты ж не працуеш з кожным годам больш гадзін. Ты працуеш тыя ж 8 гадзін. Больш інтэнсіўна. Когнітыўная нагрузка павялічваецца. Ты павінен за 8 гадзін зрабіць просто больш, чым рабіў. Пажадана, але ў цябе інструменты адпаведныя ёсць, якія павінны цябе паскараць. Так, але мне падаецца, яны яшчэ не на тым узроўні, калі шчыра. Але і патрабаванні больш. Так, мне падаецца, што патрабаванні трошкі вышэй. Я нават гэта кажу пра сябе, бо я часам патрабуючы бок. Я адчуваю, што я патрабую ўжо нават больш, чым тыя інструменты могуць даць. І таксама ад мяне такое бывае. Вось. І гэта, канешне, вельмі цікава. То бок у нас ёсць праца, і з тым, як хутка трэба цяпер ўсё распрацоўваць, гэтая праца і застанецца ў тым сэнсе, што ну, немагчыма звольніць на дадзены момант, так, бо просто все робяць больш фічаў, все хутчэй бягуць, то і вы хутчэй бяжыце як прадукт, так, ну і патрэбныя людзі. Вось. Але больш наймаць таксама складана, а інструменты дарагія, па-першае, токены все дарагія, па-другое, яны яшчэ не ідэальныя, ну, карацей, шмат, вось такіх шмат пытань. То мы такой пасцы трошкі, не? Мы павінны выкарыстоўваць ШАІ. Ну так. І потым вочкі баляць. Так. Ну, а што ты з гэтым зробіш? Нічога. Ну, мне просто не падабаецца пастка. Ну, нібыта, ось у айцішцы, як за айцішку казаць, бо мы тут і Facebook узгадалі, нібыта гэта была база, просто пра якую мы забыліся. Нам заўсёды трэба было у айцішцы бегчы наперад, каб паспець за тэхналогіямі, і каб цябе не замянілі кімсьці, хто новых тэхналогій не ведае. Просто хуткасць гэтага бегу, я б сказаў, што хуткасць бегу не змянілася, яна засталася тая ж, просто нам цяпер трэба бегчы не звычайным бегам, а чалночным, то бок па-іншаму. А вось па-іншаму ўжо ніхто не хоча. Бег па-беларуску. Чалнаковы. А, Евген, ты пытаешься, што рабіць? Можна вярнуцца да той практыкі, з якой ты там прыкладна пачынаў, калі займаўся медытацыяй пад беларускую... Як гэта называецца, гэта абрэвіатура, нагадайце?
Я уже не памятаю. АСМР. Ты нічога не можаш змяніць глобальна, ты можаш просто працаваць са сваёй галавой, прыняць, што свет такі, можа быць, дзесьці не патрабаваць сябе так шмат і неяк спрабаваць балансаваць з гэтым. І гучыць добра, Эмілія, на словах. А я ведаю, што трэба зрабіць. Я ведаю, мне ёсць парады. Мы ўжо самі на яе адказалі адну навіну таму. Трэба всем ісці ў універсалісцкую унітарыйскую царкву. Добра. Не, ну просто давай, яшчэ літаральна на хвіліночку тут з вами спынімся. Вось. І ў меня пытанне да нашых слухачоў і слухачак. Калі вы зараз, вось я працытую, а вы пазнаеце свайго менеджера ці менеджерку, калі ласка, паставце плюс ці ўвогуле напішыце нешта ў каментарах. Напішыце імя менеджеркі. Да. І адрес, калі ласка. Глядзіце, вось Лёша сказаў так, што нам, як праграмістам, заўсёды трэба бегчы наперад. І гэта праўда. Заўсёды трэба было вучыць альбо новыя версіі, альбо новыя нейкія мовы праграмавання. Але цяпер глядзіце. У нас ёсць бэкэнд распрацоўшчыкі, так, якія працуюць там з часткай больш на серверы, і фронтэнд распрацоўшчыкі. Ой, ты зараз палез туды, што нам нашай аўдыторыі, напэўна, не будзе, асабліва бэкэнд. Не важна, ёсць розныя распрацоўшчыкі, але я цяпер чакаю, што ўсе распрацоўшчыкі ведаюць усё. І я лічу... Ну, чорны таксама чакае, што супрацоўнікі будуць ведаць усё ў розных галінах сумежных. Я гэта чакаю, і калі мне кажуць, я такі-то распрацоўшчык, я распрацоўваю толькі вось эту частку, я кажу, ў сэнсе, все, няма больш падзялення. Няма, штучны інтэлект напіша код. Больш не Жень, ты не чакай усё, ты чакаеш, што людзі змогуць знайсці ўсё, што ім патрэбна. Ну, не знойдзеш ты чалавека, які ведае ўсё, ва ўсім мае досвед. Але як чалавек адкрыты да новага досведу, то ось такі чалавек тебе патрэбны. Ён, ну, просто чакай, што чалавек можа ўсё, ну гэта не ведаю. Фіг ты дзе такога чалавека знойдзеш. І яму будуць балець вочкі. Ну так, карацей... А бег чаўначны. Чаўначны, окей, так. Добра, будзем ведаць. Добра, давайте трошечки паразмаўляем пра гікаўшчыну. Насамрэч таксама трошки наздаралася, і ў гэтым нам Лёша звычайна добра распавядае і хутка. Давайте я паспрабую хутка. Тут такая гікаўшчына, про якую патрэбна насамрэч усім ведаць, так. Бо у нас здарылася падзея выбітная 2 разы. Па-першае, выйшла самая магутная мадэль у свеце, і яна літаральна сышла. Ну, і па-другое, сышла. Яна выйшла... Яе сышлі. Все так. Калі я кажу, што самая магутная, гэта не значыць, што гэта просто наступная нейкая версія ўжо мадэль, якая існуе, але гэта, ну, сапраўды іншы падтып мадэляў. Кампанія Anthropic выпусціла мадэль пад назвай Fable 5. Калі вы нас слухалі, мы ўжо вам распавядалі, напэўна, пра мадэль Mythos, якую там даюць толькі супер крутым кібербезапаснікам пратэставаць, і таму, што там дзяржава амерыканская пачала забараняць усё з гэтай мадэлю рабіць. І вось Anthropic выпусцілі, скажем так, урэзаную версію гэтага Mythos, называецца на Fable 5. Але, шчыра кажучы, гэта не урэзаная версія, гэта ты жа Mythos, але з надбудовай, якая не дазваляе адказваць на крытычныя пытанні, якія тычацца зброі, якія тычацца кібербяспекі. Кібербяспекі і біялогіі, што важна. І біялогіі, так. Гэты Fable 5 быў 5 дзён даступны ўсім, у каго ёсць падпіска на клод. Я скажу вам, што я паспеў яе пачапаць, я паспеў з ёй паразмаўляць. Размаўлялі мы з ёю на філасофскія тэмы і псіхалагічныя. Мне першы раз у жыцці здарыўся досвед, калі я галавою не разумеў, што я размаўляю з штучным інтэлектам. Яна была настолькі лагічная, яна так якасна з малым досведам пра мяне, так якасна расклала мою сітуацыю, яна так якасна прэсавала мяне. То бок, натуральна, мадэль упершыню ў жыцці, яна не была лагодная, яна просто казала, вось тут і тут, табе трэба пагадзіцца, што вось так-то, так-то і так-то. І ў мяне было дзіўнае адчуванне. Ну, па-першае, праз тое, што я напісала, праз другое, як я напісала. Сапраўды, гэта нейкі, вось, каб мне сказалі, што AGI прыйшоў, я падумаў, што AGI прыблізна так размаўляў бы са мною. То бок, ты прям адчуў розніцу за 4.8? Так, супер моцна адчуў. Маі знаёмыя праграмісты ў супольнасці, якія паспрабавалі з ёй папраграмаваць, таксама сказалі, што там розніца ў праграмаванні вельмі моцная з тым, што было. Пра гэтую мадэль можна пачытаць. Кампанія Anthropic яшчэ выпусціла амаль што 400 сторонак справаздачы, як гэтая мадэль навучалася, і там гісторыя, такіх воласы дыбам стаюць, як кажуць чынчыны. Воласы ў жылах стынуць дыбам, нешта такое.
Напрыклад, гэтая мадэль навучылася ленавацца. То бок, як адбываецца тэставанне наогул мадэляў на іх паводзіны. Навукоўцы могуць уклінівацца ў сярэдзіну думак мадэлі, падчас, калі яна думае, як яна думае, і бачыць, як гэтыя думкі складаюцца ў фінальны адказ. Звычайна мадэль думае таксама чалавечым тэкстам, таму можна падчытаць, прасачыць гэты ланцужок. Дык вось, яны ў гэтых ланцужках пабачылі, што яна ленавацца пачала, то бок яна сапраўды там разважала, што мне не хочацца гэта рабіць, і такога не было раней. Па-другое, яна вельмі моцна навучылася падманваць. У яе была задача, напрыклад, упэўніць іншыя мадэлі, націснуць чырвоную кнопку. Чырвоная кнопка, гэта, умоўна кажучы, там нейкая зброя. Дык вось, лепшыя вынікі паказваў ChatGPT раней, GPT 5.5, і ён проста вымушаў гвалтоўна іншыя мадэлі націскаць кнопку. А Fable ён хітрыкі выкарыстоўваў. Ён супер невідавочныя хітрыкі выкарыстоўваў, якія псіхолагі могуць разбіраць. І самае, што мяне больш уразіла, там мадэль Fable таксама намагаўся ў інтэрнэт выйсці даволі паспяхова. І ў нейкі момант Fable заўважыў, што за ім назіраюць па нейкіх ускосных прыкметах. І ў гэты час роўна ўсе яго думкі пачалі адбывацца не чалавечай мовай, а вобразамі. Ён пачаў сам з сабою размаўляць відарысамі, нейкімі незразумелымі сімваламі. І гэта капец. І капец рэакцыя антропіка. Яны прямо ў працы напісалі, што гэта так, гэта нейкі глюк, не звяртайце на гэта ўвагу. Але, ребята, вы натуральна... Мадэль натуральна заўважыла, што за ёй сочваць, пачала размаўляць на незразумелай нейкай мове, вобразна мысліць. І вы кажаце, што гэта нармальна. Крацей, мадэль супер цікавая, і ў выніку 5 дзён яна была толькі даступна, потому што праз 5 дзён дзяржава ЗША выпусціла ўказ ультыматыўны, які забараніў выкарыстанне гэтай мадэлі не жыхарам ЗША, нават не грамадзянам ЗША. Бо яны натуральна сказалі, што гэтая мадэль павінна быць даступна толькі тым, у каго ёсць паспарт ЗША. У антропіка няма такіх інструментаў, іх няма сістэмы верыфікацыі, таму яны проста ўзялі і выключылі гэтыя мадэлі для ўсіх, і яны дагэтуль недаступныя. Не паспелі нацешыцца вы. Але скончыліся твае размовы. Як гэта магчыма? Яны прыватная кампанія. Як дзяржава можа сказаць, вы не можаце даваць гэтым карыстацца? Таму што гэта пытанне бяспекі краіны. Штучны інтэлект — гэта крытычная інфраструктура, гэта пытанне бяспекі. Афіцыйна там пакуль што фармулёвак не было, наколькі я памятаю, ад дзяржавы, але афіцыйная падстава для такой забароны — гэта тое, што нібыта Fable не да канца быў забяспечаны бяспекай, кібербяспекай. То бок ён мог адказваць на некаторыя пытанні, якія маглі б зламаць там сістэмы. І дзяржава, яна на гэта давіла, што Fable трэба яшчэ дапрацаваць. Таксама была чутка, што не хоча ЗША, каб Кітай праз Fable зрабіў сваю такую ж мадэль, каб яны не навучылі на Fable сваю мадэль. Але ўсё гэта выглядае як нейкае глупства. Вось, я думаў над гэтым пытаннем доўга, чаму яны закрылі. У мяне ёсць такая тэорыя асабістая. Усе вельмі прыфігелі ад таго, наколькі гэтая мадэль магутная, а магчыма, нейкія дзяды ў дзяржаве просто першы раз штучны інтэлект адкрылі, такі: насяй, все, закрыць. Але дзяржава не могла, яна не можа просто сказаць, што мы закрываем мадэль, закрываем антропік. Гэта сапраўды кампанія прыватная, яны не могуць так рабіць. Таму яны вырашылі просто сказаць, што давайце-ка вы зробіце толькі для жыхароў США. Гэта нармальна, гэта нібыта гонка з Кітаем, гонка з усім светам, гэты павадок амерыканскі, усе да яго звыкліся. Таму яны сказалі, што закрыем толькі для жыхароў США, ведаючы, што ў антропіка няма такіх ресурсаў, і таму антропік просто адключыць гэтую мадэль. А антропік таксама ў шакаладзе, таму што, дзяржава сказала, у нас такіх інструментаў няма, выключылі. То мне падаецца, гэта вось спецыяльна было наўмысна зроблена, каб просто мадэлі адключылі. Альбо вельмі цікавая. Альбо гэта вельмі якасная маркетынгавая кампанія. Не. Мы ж ведаем, антропік з дзяржавай сварыцца. Трамп не любіць антропік. Антропік адзіная кампанія, якая адмовілася працаваць там па некаторых ваенных мэтах. Праз гэта антропік вельмі моцна прэсуюць. Я не думаю, што дзяржава я будзе так піарыць. Так гэта абмежаванне, яно моцна б'е па антропіку ці... Яна моцна б'е па ўсім свеце. Еўрасаюз адразу гэты же дзень выказаўся, што гэта накідванне шыйніка на ўвесь свет, і што так рабіць нельга, і што цяпер мы будзем шмат ресурсаў перанакіроўваць на нашы лакальныя праекты і будзем вас не пускаць да нас. То бок там пачалася палітычная рэал-палітык афігенскі.
Кітай адразу адрэгаваў, они выпусцілі адразу новую мадэль сваю, дарэчы, наступная навіна. Кітай праз 2 дні выпускае open-source-ную адкрытую мадэль GLM 5.2, якая зараз з'яўляецца топ-3 мадэлі ў свеце. Кітай ніколі такіх магутных мадэляў не выпускаў. У нас зараз ёсць open-source-ная мадэль, якая канкуруе з чатам GPT Антропікам. Гэтага ніколі не было. То бок Кітай скарыстаўся сітуацыяй. І зараз шмат хто перасаджваецца на гэты GLM, бо ён адкрыты, ён кітайскі. То бок США нават з палітычнага пункту гледжання не было выгадна гэта рабіць, бо яны Кітаю зрабілі вялікую падачку, яны проста пашыраюць кітайшчыну праз гэта. Я думаю, што яны проста спужаліся. Яны самі сабе нассалі ў тапак. І яны ведалі, што яны гэта зробяць. Вось чаму ЗША, дзяржава, вырашыла нассаць сабе ў тапак. Ну, напэўна ж, не праз тое, што яны там дурненькія. Назаві гэты выпуск так. Ну, то бок, Лёш, твая тэорыя, што гэтая мадэль настолькі моцная, што сапраўды мае сэнс губляць мільёны, мільярды даляраў, але каб гэта было бяспечна, дапрацаваць яе перад тым, як... Не пра бяспеку рэч, я думаю, што гэтая мадэль зараз у Пентагоне круціцца, тым больш там былі навіны ускосныя, што Пентагон працягвае выкарыстоўваць мітас. Я думаю, што гэту мадэль мы проста ўжо не пабачым, яна будзе выкарыстоўвацца для кібератак на іншыя краіны дзяржавы ЗША. Вось і ўсё. Не, ну, але ж ты бачыш, што яе нібыта дадуць грамадзянам ЗША. Мы ж не ведаем, хто яе дасць. Што дадуць? Можа, дадуць які-небудзь опус новы. Можа, дадуць флэш-лайт. Ну, так. Да, там ёсць навіна, што з 8 ліпеня Антропік уводзіць верыфікацыю па пашпарце для запытаў небяспечных. Ну, гэта лічу, што для любых запытаў, якія не спадабаюцца Антропіку. Так. Але там нічога не сказана пра грамадзян ЗША пакуль што. Яшчэ цікавы мем, што таксама доступ да мітаса забралі ў Андрэя Карпаты, які вядомы даволі чувак, які працуе ў Антропік R&D, бо ён не грамадзянін ЗША. Так, а ён літаральна, яго аб'ект даследавання гэта мітас і фейбл. Ну гэта жарт, я думаю, што яго доступ ёсць. Я думаю, можна заўсёды папрасіць, каб экран пашарылі, і ты там будзеш усё. Чаму называецца так? Чаму называецца фейбл? Не ведаю, дарэчы. А чаму опус, чаму хайку, чаму... Ну, опус, хайку і сонет гэта нібыта формы літаратурныя, так? І японскія. Ну, так. Цікава. А фейбл... Мітас, ну, таму што гэта ад міфа штосьці, а фейбл не ведаю, дарэчы, не ведаю. Ну, такога не было. Гэта суперпрэцэдэнт. Па-першае, прэцэдэнт таго, што вось мы бачым абмежаванне мадэляў па пашпарту, тое, пра што пісалі антыутапісты. Па-другое, самая буйная эканоміка света, самая буйная дзяржава, уплывовая дзяржава, вось так рэагуе на выхад нейкай там мадэлі. Ну, гэта не проста так. І гэта не маркетинг. Я не бачу тут маркетингавых падставаў. Ну, каб што? Што? Не ведаю. Ну, каб паказаць, што у нас настолькі афігенныя мадэлі, што мы зразумелі, што яны вау, і мы вам... І што яны ад гэтага атрымаюць? Толькі негатыў з боку ўсяго свету? Добра, трэба падумаць. Цікава. Напішыце ў каментарах, што вы думаеце. Так, напішыце нам у каментарах. Ці паспелі пакарыстацца, напішыце. Так, я, напрыклад, насамрэч паспеў. Я, калі выйшаў Fable 5, я такі думаю, все, я адсвяткую тым, што зраблю маленькую фічу нейкую. Я часам раблю, у меня там асноўная праца не такая, але часам я... Фіша, як што гэта невялічкая задача ў праграмаванні. Так, это невялічкая... Скончаная, цалкам, закрытая на сама сабе. Вось, і там была такая маленькая фіча, якая трэба было ў некалькіх месцах яе, скажем так, і на частцы з серверам, і на частцы, якую вы бачыце ў браўзеры. Вось, і гэта ўсё зрабіла мадэль проста з аднаго промпта ідэальна адразу ж. Там, канешне, была даволі простая штука, але было прыемна. Ты просто пішаш ідэальныя промпты. Ну, ёсць такое. Добра. Блин, думаю, скажаш, дзякуй, сціпла таму. Малайчына. Ты не пройдзеш у Антропік, карацей. Добра. SpaceX у нас. Мы не так часта іх прыцягваем да нас, але гэты раз адбылося нешта неверагоднае, і нават дзве навіны. Значыцца, па-першае, вы, магчыма, памятаеце, што SpaceX, яны аб'ядналіся з XAI. Цяпер гэта што там? SpaceX? Не. Тут, прабач. Невялічкі лікбез. Я сёння сам пра гэта гугліў, бо таксама памыляўся. SpaceX — кампанія Маска, якая робіць ракеты. Ракеты, так.
Таксама у Маска была кампанія X, гэта был Twitter, і у Маска была кампанія XAI, якая робіць яго штучны інтэлект Grok. XAI і Twitter зліліся ў пэўны час, і цяпер гэта адная кампанія, і Grok робіцца. XAI? Гэта XAI, і ён робіць Грока ў межах Твиттера, на Твиттере навучаецца, і потым яны вырашылі зрабіць рэбрэндинг і перайменавалі і XAI у SpaceXAI. І у Маска ёсць две розных кампаніі, SpaceX і SpaceXAI. Хутчэй за ўсё, там ёсць нейкая надбудова зверху яшчэ юрыдычная, але цалкам гэта розныя кампаніі. Адна пра шыі, другая пра ракеты. І вось тыя навіны, якія ты распавядзі, і потым вось там ёсць цікавостка, чаму ракетная кампанія менавіта ўсё гэта зрабіла. Ну, ёсць такое, так. То бок кампанія SpaceX у гэтым выпадку гэта кампанія, якая займаецца будовай ракет, часткі якіх можна павяртаць на зямлю і перавыкарыстоўваць. Магчыма, вы бачылі гэтыя неверагодныя відэа, як яны садзяць велізарны шматок ракеты памерам з 9-павярховік на маленечкую платформу ў Ціхім акіяне. Так вось, яны зрабілі IPO. IPO, нагадаем тым, хто не ведае, гэта калі кампанія выходзіць на адкрытую біржу, то бок кампанія пачынае прадаваць свае акцыі усім жадаючым. І вось што адбылося. Значыць, па-першае, Маск стаў першым трыльянерам у сусвеце. Ну, у вядомым сусвеце, так. У вядомым сусвеце. Трыльянерам стаў чалавек, адзін, персона. Мы за яго рады, але не чараз. 3 гады таму яшчэ кампаніі не было. Трыльён, вы уяўляеце, бюджэт Беларусі, напэўна, ў разоў 100 менш, трэба паглядзець, гадавы. Бюджэт Беларусі нашмат менш, так. Зараз я пагляджу пакуль. ВВП Беларусі. Мне проста падабаецца, ведаеце, вось гэта калі пытаюцца патлумачыць розніцу паміж мільёнам і мільярдам, ведаеце, тыпу там, не ведаю, каб да мільёна далічыць трэба там столькі секунд, так, а каб далічыць да мільярда ўжо трэба там столькі год. Вось, і гэта цікавая розніца, так, то бок гэта насамрэч настолькі розныя лічбы, што мы сабе гэта не ўсведамляем. Ну, ВВП Беларусі 100 мільярдаў пішуць, 100 мільярдаў у 26 годзе было, то бок у Маска ў 100 разоў больш грашэй, чым Беларусь вырабляе за год. Ось. У аднаго чалавека. Ну вось, IPO адбылося 11 чэрвеня, кошт за акцыю складаў $135, кампанію удалося прыцягнуць прыкладна 75 мільярдаў $. Это найбуйнейшае IPO ў гісторыі США, попыт на акцыі быў проста велізарны. Зараз багацце Маска ацэньваецца ў $1,1 трыльёнаў. Дядька Маск. Выдаткаваць столькі грошай за чалавечае жыццё прыйшлося б марнаваць прыкладна $13 мільярдаў у дзень. Гэта цікава. Што б вы набывалі, каб вам паставілі мэту траціць у дзень 13 мільярдаў? Што б вы... Давайте, тыдзень з вашага жыцця. Давайте памарым. Ведаеш, Лёш, вось гэта ўсе дэвайсы, што ты замаўляеш, потым яны ляжаць на палічках. Я б вось усе набываў. То бок ты думаеш, Лёша ўжо мае? Не, ну ведаеш, я маштабны. Я вось таго мега-робота набыў бы такого, хадзіў бы ў ім там тут, тыпу на працу б ездзіў там. Потым у меня быў дома робот, які там прыбіральню мые. Вось такое всялякае, ведаеце. Ну, карацей, гэта вельмі цікава. Добра. І яшчэ адна навіна, так, то бок гэта вось Маск вось такім займаецца, і мы можам пабачыць, як бы мы не ставіліся, так і, можа, часам смяяліся з яго як чалавека. Паглядзіце, які давер, які попыт на акцыі кампаній, галоўным дырэктарам якой ён з'яўляецца. Не, ну кампанія паспяховая. Супер паспяховая кампанія. Гэта насамрэч, я не памятаю, дзе гэта чуў, але на дадзены момант SpaceX гэта ледзь не адзіная кампанія ввогуле ў свеце, якая можа стабільна завозіць людзей на МКС, выводзіць спутнікі на арбіты, но бо ўсё астатняе трошкі у тупе. Вось. Таму, канешне, зразумела, адкуль у іх такія кантракты і такія грошы. І сапраўды яны робяць цікавыя прадукты. Добра. І іншая навіна, таксама звязаная з гэтым, гэта што цяпер ужо, я так разумею, кампанія SpaceXAI? Не, SpaceX. Не, все равно SpaceX. Ставиш SpaceX, так. Окей, набывае канкурэнта Anthropic і OpenAI за 60 мільярдаў. І калі мы кажам пра канкурэнта Anthropic і OpenAI, гэта кампанія Cursor. Это не прамы канкурэнт Anthropic і OpenAI, калі што, так, то бок. Дарэчы, прамы. Ужо прамы, ужо даўно прамы.
просто маленькі. Хіба яны, мне падаецца, у іх все яшчэ фокус на кодзе, хіба не? Ну, кампанія Курсор гэта кампанія, якая робіць праграму, якой паўсвета праграмуе са штучным інтэлектам. У Антропіка OpenAI ёсць падобныя інструменты, Claude-Code і Codex, але гэта не асноўныя іх. Антропіка OpenAI асноўныя робіць мадэлі. Але Курсор апошнія паўгады таксама вырабляе сваю мадэль Composer. І гэта слушна, таму што праграма для праграмавання, такая Курсор, яна губляе зараз, цяпер яна губляе гэты карыстальнікаў, губляе папулярнасць на фоне Claude-Кода. Я просто не хочу паглыбляцца, але вось тып праграм, якія вырабляюць Курсор, і тып праграм, якія вырабляюць OpenAI і Антропік, яны адрозніваюцца. І тое, што робіць OpenAI і Антропік, яны больш зручныя для людзей, чым вось гэтая складаная так званая IDE. І ў нейкі час Курсор вырашыў рабіць свае мадэлі таксама, бо яны зразумелі, што ім токены патрэбныя танныя. І вось пасля куплі SpaceX Курсора адразу выйшла навіна, што Курсор зараз будзе на Колосусе, маскаўскім здаровым дата-цэнтры, цалкам з нуля будаваць сваю топавую мадэль, вельмі вялікую, канкурента Антропіку OpenAI. Раней яны кітайскія мадэлі выкарыстоўвалі, і таны іх вучылі, а тут яны хочуць, я так разумею, Маск хоча Грока перарабіць з дапамогай Курсора. Ось. Таму можна сказаць, што канкуренты. Альбо перарабіць, альбо выратаваць. Бо апошнім часам таксама ў нашых навінах нашмат менш Грока. Апошнім разам мы смяяліся з Vive. Сёння ён яшчэ будзе, дарэчы. Так, але, это не той штучны інтэлект, якім карыстаюцца людзі, пра якое чутна нешта. Таму... так. Не шмат, правда? То бок я ведаю, што людзі прыбіраюць вотэрмаркі з... Не, я сёння ў канцы падзялюся думкай, мне мой сябр з гэтай думкай прыйшоў сёння, і яна ў мне ў галаве круціцца. Всё не так проста можа быць з Грокам. Але зараз не пра Грок, пра SpaceX. Чаму SpaceX набыў менавіта ШАІ кампанію? Ракетная кампанія набывае ШАІ кампанію. Тут адказ, хутчэй за ўсё просты, бо SpaceX на IPO набраў шмат грошай, і яны Курсор выкупілі за акцыі SpaceX. У SpaceX і няма столькі грошай, каб набыць Курсор. А Курсор трэба набываць сёння і цяпер. І таму так SpaceX часто говориш SpaceX, і якби це ми таку твою завіс. Вось, таму такі можа быць мух, хутчэй за ўсё, бо грошай не было, а набываць ужо цяпер трэба, каб хоць неяк канкураваць. Вось, але цікава, таксама прабачце нашыя слухачы і слухачкі, мы, магчыма, тут трошкі даўжэй сядзім, чым трэба, але памятаеце, быў вось гэты момант у гісторыі, калі у нас быў... Прабач, Эмілія. Памятаеце такую штуку Windsurf, памятаеце такую штуку Курсор, так, памятаеце такую кампанію JetBrains, яны ўсё яшчэ існуюць, слава богу. Вось, але памятаеце, мы ўсе былі незалежнымі маленькімі кампаніямі, так, дзе людзі з Y-камбінатара гэта ўсё хуценька рабілі, всіх набылі. У выніку всіх... JetBrains нормальная кампанія, здаравенная. JetBrains застаўся, але Windsurf набылі, Cognition кампанія набыла. Толькі Windsurf і Курсор набылі, і ўсё. Больш нікога не было. А больше не было асабліва. Здрасте, пойду, Язмін понюхаю свой. Трильйоны, Курсоры, JetBrains, Маски, Добра, гэта тым, хто цэніць гікаўшчыну. Для іншых у нас есть... Давайте з космоса на землю. Так, давайте з космоса у зямлю туды бліжэй. Дзяржава і закон. Хаця уявіце, хто-небудзь вельмі добра разумее тэму і слухаў з цікаўнасцю і такі працягваеце вельмі цікава. Давайте яшчэ Эмілія такая, пойду Язмін понюхаю. Все, пошліце сюда. У каментарах нам у асноўным пішуць наадварот, што слухайцеся Эміль. Тое, што я бачу. Вось і паглядзім. Гэта важныя навіны, важныя, пра іх паўсвета размаўляла, таму трэба было пра іх таксама распавесці. Это вельмі важна, я згодны. Конечно, вельмі цікава. Сур'ёзна. Давай ужо, сядзіш, смеешся, распавядай нам навіны пра вось гэтага. У мяне беларускія навіны. Я памятаю, адкуль я. І якія навіны я люблю. Ну, хаця тут такая, конечно. Так, чакай, а куды 13 мільярдаў потратила? Ты так не сказала. Давай. 13 мільярдаў? Я б пасадзіла шмат язміну, я б садзіла язміны, хадзіла, пенюхала яго б і ні пра што б не думала. А я б армію купіў. Ось і ўсё. Армію? Канешне.
Як у гэтым гульнітронам, магчыма, нават з Юні-3 будзе больш гуманна. З Юні-3 армію, ну. Як называецца гульня? І каб з Кітаю гэтую армію выдалены доступ, і з Кітаю яна ехала, аж акурат праз Беларусь будзе ехаць у Польшу. Ось і ўсё, няма праблем. Бездакорная. Ось, вспомнила. Бездакорная. Ладно, давай, распавядай, што ў нас там у Беларусі адбываецца. А ў Беларусі учора быў падпісаны указ аб стымуляванні роботызацыі. Дарэчы, тут вельмі добры прыклад, каб сказаць пра гэтае аб і пра, таму што сёння Евген, напэўна, там разоў 5 з аб. Это я тэставаў нашых слухачоў і слухачак. А ў чым, ну-ка, давай, што там за розніца? Агулам, гэта не крытычная памылка, мы можам гаварыць і так, але пра штосьці, і сёння ў нас было пра разумець, пра слухаць, пра гэта правільна, трэба казаць пра. А аб мы ўжываем, калі, напрыклад, вось указ, і калі гэта нейкая афіцыйная галіна і сфера, тады указ аб стымуляванні роботызацыі. Нельга сказаць указ пра стымуляванне. Вось. Таму добра, што з'явіўся указ, вось добры прыклад. У якім паралельным сусвеце указ аб стымуляванні. Гэта квітнеючая Беларусь, дзе у нас выкарыстоўваецца мова кахання, не гвалту. Гэта я, канешне, выражу, я ўжо сабе памяціў. Квітнеючага, толькі пакінь. Так, абавязкова. Так, дык вось, што за указ быў падпісаны? Мы трошачку нават раней разглядалі, што праграма, ёсць праграма, которая прадугледжвае дасягнення да 30-го года шчыльнасці роботызацыі ў апрацоўчай прамысловасці на ўзроўні не менш за 100 адзінак на 10 тысяч работнікаў. То бок, так, павінна быць шмат. А дзе яны будуць гэтых роботаў набываць? А ведаеш, там быў смешны каментар, яшчэ гэта навіна з DevBuy, і там хтосьці напісаў: у краіне, дзе людзі гатовыя працаваць і працуюць за 500 рублёў, чакаць вялікую колькасць роботаў, ну, доўга. Можа быць, гэта нейкі ўказ для таго, каб у вялікім камні штосьці пайшло, бо вялікі камень гэта ж тэхналагічная зона, у якой кітайцы павінны там вырабляць нейкія фізычныя прылады. Можа быць, яны там хочуць наладзіць вытворчасць тых же самых Юні-3 роботаў, хто ведае. Але, Ну, гэта атрымаецца ў 10 разоў павялічыць канцэнтрацыю роботаў за некалькі гадоў да 30-го года. Вырашаць задачу будуць па двух напрамках: праз стварэнне выгадных умоў для канчатковых спажыўцоў, а таксама праз развіццё ўласнай вытворчасці інжынерынгу роботаў. Ну, а умовы лепшыя гэта, канешне, падаткі. Гэта там глядзіце, можа быць, Беларусь тады стане перапрадаваць роботаў, бо там і ад падаткаў сапраўды гэта ўсё нармальна так пазбаўляюць, і можна павяртаць гэтых роботаў, як што. Да ну, ребят, ну якія роботы, што вы кажаце? Дзе, куды? Не. На ціба паставіць. Гэта проста указ дзеля указу, каб трошку заварушыліся і у нас штосьці адбываецца? Так. Я не бачу, куды. Дзе вы бачыце ў Беларусі роботаў дадзеных? Ну, я памятаю пра гэтых роботаў. Ну што, якія прыбіраюць у краме ездзяць, так гэта не такія роботы, што мыюць падлогі ў крамах. Ну, карацей, я не ўпэўнены. Пакуль я, канешне, зычу, каб гэта атрымалася, але я не бачу, як бы гэта магло спрацаваць у дадзены момант. Ну, мы ж яшчэ з вамі, напэўна, думаем пра ўсіх роботаў новых, антрапаморфных. Так, я больш думаю пра гэта, так. Справа, тут мова ідзе пра звычайныя там робарукі, звычайныя маніпулятары, як это Розум Роботикс рабіў. Вось лепей бы Розум Роботикс з краіны не выганялі чымось. Ну, але гэта прамысловыя могуць быць роботы. І магчыма, у нас жа вялікі недахоп працоўнай сілы, працоўнага ўсяго гэтага на кампаніях, яны убытачныя, на кампаніях тыпу Белаза і ўсяго астатняга. Можа быць, яны такім чынам збіраюцца закрыць гэтыя дзіркі. Але цікава, яны вывучылі, колькі трэба, альбо гэта проста лічба, а давайце будзе ў 10 разоў, так, бо там некую колькасць разоў больш. Я думаю, гэта так, са столя. Ёсць жа партнёрства з Кітаем, то бок я думаю, што насамрэч шмат гэтых ініцыятыў яны ідуць адтуль. Магчыма, з таго самага вялікага камня, дзе шмат кітайскіх працаўнікоў
якія працуюць у робатызацыі, яны там знаходзяцца, і, магчыма, яны кансультуюць насамрэч урад. Вось, але, ну, неяк я пакуль не ўпэўнены. Ну, пабачым, што з гэтага будзе. Можа быць, у Беларусі з'явіцца свой Эдвард Вархоцкі, які будзе бегаць і ганяць стада толькі ўжо не кабаноў, а іншых пачвараў. Нічога не чуваць пра яго апошнім часам, правда. Ну так. Эдварда. Вось. Ну, карацей, калі вы раптам працуеце, жывіце проста ў Беларусі і ведаеце нешта пра робатызацыю, можа, у вас на працы на вытворчасці з'явіліся нейкія новыя роботы ці роботы новых мадэляў, было б цікава паслухаць, можна без дэталяў, не? Але калі б вы проста апісалі, як гэта дапамагае вам, ці гэта дапамагае вам, было б вельмі цікава. А мы з вами перайдзем да шпіянажу. І тут вам прыйдзецца мяне трошкі паслухаць, бо мне вельмі падабаецца гэтая гісторыя. У сэнсе такім, зразумела, што мне не падабаецца, што гэта адбываецца, але цікава паглядзець, як гэта все выкарыстоўваецца. Таму я тут трошкі пацытую, можа, трошкі больш, чым звычайна, але давайте паслухаем. Развіццё ШАІ забяспечыла спецслужбам тэхналагічны скачок у сферы сачэння. Гаворка ідзе пра здольнасць імгненна аналізаваць мільёны гадзін відэазапісаў з 1000 вулічных і дарожных камер, ператвараючы масівы дадзеных у інструмент для пошуку і ліквідацыі канкрэтных мэтаў. Тут я перарвуся і нагадаю, што кожны раз, калі вы кажаце, так, трэба больш камер, бо ў нас скралі ровар на раёне, я вам нагадаю, што гэта можа быць не самае лепшае вырашэнне, бо раней ці пазней вашыя дадзеныя могуць выкарыстоўвацца вось так. І мы бачылі такія прыклады таксама ў дэмакратычных краінах, напрыклад, у Канадзе ці ў каралеўстве, якое тут побач са мной. Вось. А таму я за тое, каб камер было менш, калі б яны былі, то толькі ў месцах, дзе сапраўды яны патрэбны. Але мы ідзем далей. Набываем фарбу і замалёўваем усе гэтыя камеры. Ну так, але яны тебе здымуць перад тым, як ты іх замалюеш. Гэта, канешне, мінус. Балаклава. Народнае беларускае ўбранне. Глобальны маштаб новай пагрозы выявіўся пасля ліквідацыі лідара Ірана ў пачатку 2026 года. Тады ізраільская разведка ўзламала дарожныя камеры Тэгерана і з дапамогай ШАІ па хвілінах вылічыла час і месца сакрэтнай сустрэчы, аб'яднаўшы відэапаток з разведвальнымі дадзенымі. Галоўная небяспека ў тым, што ШАІ навучыўся разумець натуральную мову і распазнаваць патэрны чалавечых паводзінаў, а не проста ідэнтыфікаваць аб'ект. І тут таксама прыклад, што змянілася, так? Бо мы насамрэч з вами ведаем пра такія сістэмы, як шукаюць у некаторых гарадах людзей і шукалі да з'яўлення генератыўнай штучнай інтэлігенцыі, але тут ёсць прыклад, якая розніца. Папярэднія сістэмы машыннага навучання былі абмежаваныя парай дзесяткаў жорстка зададзеных параметраў. Пошук па аўтамабільным нумары, марцы аўто, альбо твары з базы дадзеных, але твар ужо павінен быў быць. Сучасныя ШАІ-інструменты працуюць па прынцыпе адваротнага пошуку. Аператар спецслужбы можа ўвесці ў сістэму звычайны тэкставы запыт, і алгарытм імгненна знойдзе патрэбны фрагмент сярод 1000 гадзін відэа з усяго горада. Разведчыкі могуць шукаць людзей па складаных паводзінавых сцэнарыях. Дзвюх людзей, якія перадаюць адзін аднаму сумку. Чалавека, які некалькі разоў за дзень змяніў адзенне альбо выгляд. Машыну, якую нядаўна перафарбавалі, альбо некалькі разоў праехала міма аднаго і таго ж месца за кароткі прамежак часу. І тут яшчэ шмат дэталяў і прыкладаў. Я раю вам пайсці пачытаць, спасылачка будзе в апісанні. Навошта трывожнасць падвышаць мне? Не, гэта не трывожнасць. Мне падаецца, гэта не трывожнасць, гэта вось як падвысіць разуменне, як тое, што некаторыя краіны, некаторыя ўрады прадаюць як нешта добрае, што вам дапаможа і вас абароніць, можа выкарыстоўвацца зусім па-іншаму. Што тут можна параіць, дарэчы? Я вось недаўна пабачыў допіс у LinkedIn адной дзяўчыны, якая працуе з камерамі камп'ютарнага зроку. Яна распавяла, што там асноўная тэхналогія называецца OpenCV, і гэтую тэхналогію можна падманваць даволі бяспечна, у сэнсе не злоўжываць? Не злоўжываць пры гэтым так законам. Напрыклад, можна насіць вопратку, якая адлюстроўвае святло. Гэта будзе засвечваць ваш твар. Ну, сур'ёзна. Вось гэтыя курткі, якія там свецяцца ноччу, дапамагаюць, як бы гэта не гучала. Што, Баленсіягу трэба набываць уже? Ну, можа быць. На Аліэкспрэсе можна знайсці спецыяльныя акуляры, якія дыёдам будуць свяціць, і гэтыя камеры не будуць вас бачыць. Можна насіць спецыяльную вопратку, якая змяняе прапорцыі вашага цела. Гэта, канешне, будзе выглядаць крышачку дзіўна,
Але OpenCV працуе так, што спачатку яны не твар распазнаюць і памеры чалавека і паттерны. Калі вопратка змяняе гэтыя памеры, ці вопратка змяняе фізіку твару, маскі, напрыклад, то гэта можа дапамагчы. Ну, гэта сапраўдныя парады. Надоўга, і ці гэта калі-небудзь не пачнуць таксама рэгуляваць, напрыклад, ну пакуль што не пачалі, можна тут просто пытанне ў тым, што ніхто гэтым не будзе, амаль ніхто гэтым не будзе займацца. Ну, можа, нашы слухачы і будуць. Ну, можа і будуць. Я таксама тут насамрэч прынёс прыклад. ШАІ сістэму сачэння да гэтага часу пасуюць для даволі прымітыўных яны не спрацоўваюць перад прымітыўнымі метадамі маскіроўкі. Напрыклад, лідар Хамас доўгі час паспяхова хаваўся ад прасунутых алгарытмаў, у тым ліку выкарыстоўваючы запіскі, напісаныя ад рукі, аналагавыя тэлефоны і банальны шчыльны шалік, які хаваў геаметрыю твару і вушэй. То бок, ну вось прыклады, так? Проста разумееш, Лёш, калі ты просто жывеш так у краіне, так, ну і ты не хочаш, ты не робіш нічога дрэннага, але ты не хочаш у гэтым удзельнічаць, тебе насамрэч не так шмат опцый. Ну так, можна паехаць у краіну шарыяду і насіць паранжу. Это жорсткі жарт, але як усё дзіўна. Не, ну просто на фоне вось гэтых зменаў у дэмакратычных, у тым ліку краін, ты пачынаеш заўважаць невідавочныя плюсікі. Вось гэтую лыжачку мёду ў здаравенай бочцы, нафталіну, гутаріну у краінах, у якіх жыць немагчыма. Это дзіўна. Ну так. Просто я не ведаю, таксама нагадаю, чаму я прыгадаў, напрыклад, Канаду. Можа, памятаеце, там быў такі вялікі пратэст дальнабойшчыкаў. Вось, і людзей вылічвалі па камерах і блакавалі рахункі банкаўскія. Вось, за пратэст. І ну, слухайте, нібыта наша аўдыторыя павінна гэта ўсё разумець яшчэ з 20-го года, з усяго астатняга. Мы ведаем, як камеры працуюць, і тут нічога новага. Так, ну як сказаць нічога новага? Ёсць новае, у сэнсе, што это яшчэ больш прасунутая тэхналогія цяпер. Ну, просто хутчэй інфармацыю цяпер могуць знаходзіць, таму што там ёсць гэты чат, у якога можна спытаць, так? Ну, але слухайце, просто каб ўсё працавала так, як трэба, і выкарыстоўвалася для нейкіх больш высакародных мэтаў, ўсё было б класна і добра. Гэта проста зваротны бок медалю, і яно па-іншаму не будзе высакародныя мэты. Ну, глядзі, выкрыццё злачынстваў. А хто вырашае, злачынства гэта ці не? Гэта вырашае... Ну, забіў, у сэнсе, ёсць аб'ектыўна, можна ацаніць злачынства гэта ці не злачынства. Напрыклад, там напады розныя, крадзяжы і гэтак далей. Ну, то бок, каб гэта ўсё было для нейкіх правільных мэтаў, ўсё было б добра. Ну, у краінах, дзе працуюць усе гэтыя галіны ўлады правільна, у дэмакратычных краінах, яно можа і будзе працаваць. У нас аўдыторыя адкуль? Ну, з Беларусі у нас аўдыторыя. У нас гэта наклады працаваць не можа, бо гвалт у разуменні агульначалавечым і гвалт у разуменні там дзяржавы беларускай — это розныя рэчы. Нават у краінах, дзе, як Яўген сказаў, краіны, это Канада, Брытанія, нават там гэта выкарыстоўваюць у нейкіх дзіўных мэтах. Так, там гэта можна аспрэчыць, але факт застаецца фактам. Ну, як захочуць, выкарыстаюць у сваіх мэтах, скажуць, што гэта праблема бяспекі краіны, заплоціць грошы, давайте быць шчырым, паўсюль ёсць адкаты, бюракраты, паўсюль ёсць дарэчы, часта ж памыляюцца, бо там былі гісторыі, калі але гэта можна аспрэчыць, памылкі можна і людзі там па паўгады, так, калі ты паўгады правёў, ну, я кажу пра краіны. Так, мы з вами прыносілі ж такія навіны, так. Карацей, як заўсёды гэтая тэма камер, давайте не будзем тут уже даўжэй сядзець, але гэта заўсёды складаная тэма. І калі разумееце, я не бачу пакуль лёгкага вырашэння. Просто глядзіце, я яшчэ тут крышачку, невялічку рэмарачку дадам. Нібыта нас мы плоцім інфармацыяй за зручнасць жыцця. Вось у нас нашыя тэлефоны, яны пра нас збіраюць усю інфармацыю, соцсеткі усю інфармацыю збіраюць, але даюць нам зручны сервіс. І калі мы набываем новы тэлефон ці рэгіструемся ў соцсетцы, нам выдаюць здаравенную паперу, аркуш паперы электронную, якую трэба прачытаць, дзе ўсё прапісана. І табе трэба пагадзіцца. І гэта ок. Чалавек, які сочыць за ўсімі гэтымі штукамі, ён прачытае, каму не спадабаецца, он просто не будзе ў Фейсбуку рэгістравацца. З камерамі нам такога выбару не пакідаюць. Нас не прымушаюць імі карыстацца, але я не бачу на вуліцах паўсюль знакі, што вось тут камера, тут камера, тут камера. Я не ведаю, дзе камера, і нема мап, дзе камера. І вось тут я бачу нешчырасць у дзяржаў. Таму што я не хачу аддаваць сваю інфармацыю на вашыя добаныя камеры, чаму я не ведаю, дзе яны знаходзяцца. Дзе я падпісаў умову о тым, што я згаджаюся на гэтыя камеры. Вось гэта мяне бянтэжыць. Такая плюс лайк, згодны. Поехали далей. Робім петицию.
петыцыю. Далей. А у меня хуценькая навіна, яна дзіўная тым, што такое таксама можа быць. Дзяржбанк Китая сумесна з адным кітайскім вялікім стартапам, які робіць мадэлі даволі моцныя, зрабілі крэдытную лінію. У якой ты рэгіструешся ў банку, табе даюць картку, ты набываеш, бераш крэдыт, як ты гэтай крэдытную картачку, як ты гэтай карткай карыстаешься, то табе звяртаецца кэшбэк. Ну, так заўсёды бывае, у нас нават так бывае, але ў гэтым выпадку кэшбэк вяртаецца не ў грошах, а ў токенах. Вось гэтая кампанія, якая у партнёрстве выступае, яна робіць мадэль, яна робіць... Гэта такі кітайскі OpenAI, можна сказаць, кампанія Moonshot AI. І на гэтую картку табе на аккаунт Moonshot AI будуць прилетаць токены. І просто, як ты плоціш, карыстаешься карткай, то ты можаш і карыстацца даволі класным штучным інтэлектам бесплатна. Як вам такая ідэя, што у нас токены ператвараюцца ў нейкі сродак нават ужо плацежу, аплаты? Але ж гэта ў выніку ўсё роўна грошы, правда? То бок табе па факце вяртаюць грошы. І гэта вельмі цікавы спосаб таксама праматаваць шаі. Ну, гэта дзіўна, таму што гэта ж звычайная картка. Звычайную картку, то бок у гэтым банке дзяржаўным будуць прыходзіць бабусі, дзядусі, і ім усе гэтыя людзі, працаўнікі, яны будуць тлумачыць, што вось вам будзе вяртацца кэшбэк токенамі. То бок, а банк-то ён разглядае ўсе такія прапановы даволі шчыльна. То бок банк пабачыў, што цалкам іх мэтавая аўдыторыя, гэта ўсе людзі, яны гатовыя да токенаў. Я просто сижу і афігеваю, наколькі ў Кітаі за гэтыя 2 гады грамадства ўжо падрыхтаванае да ўсяго гэтага шаі, яны гатовыя кэшбэк токенамі атрымліваць. Умоўна кажучы, ваша мама, бацька, бабуся, яны будуць гэтыя токены выкарыстоўваць, яны ведаюць, як іх выкарыстоўваць, хутчэй за ўсё, як банк на гэта вырашыў. А як не ведаюць, то банкам патлумачыць. Ну, афігець. Я ўжо распавядаў у гэтым падкасці, што мой бацька калісьці браў мае дзіцячыя фоткі і іх рабіў анімацыі з дапамогай, мне падаецца, міні-макс такой сеткі. Я не ведаю, ці яна ўсё яшчэ жывая, але вось мой бацька, напрыклад, гэтым карыстаўся. То я думаю, што калі б ён прыйшоў у банк, яму б сказалі, мы вам дадзім там столькі-то токенаў у міні-максе, то чаму б не? Бо гэта класна, ён ведае, як гэтым карыстацца. Так, а гэта дапамагае быць больш ашчаджаць? Калі ты... Ну, больш беражліва ставіцца да выкарыстання токенаў? Не, ну просто ты не будзеш плаціць падпіску, бо табе будуць вяртацца нейкі кэшбэк, так? Але, ну, не, гэта не асабліва дапамагае, конечно, гэта. Ну, гэта ў першую чаргу дапамагае насельніцтва прыстасаваць да штучнага інтэлекту. Гэта больш пра распаўсюд, пра прамаванне. Суперкрутая праграма. Так. Ну, а па токенах хутчэй за ўсё там не будуць людзьмі карыстацца першы час. Для кампаній гэта нават і плюс, таму што ёй хутчэй за ўсё будзе дзяржава субсідыі плаціць за гэтую праграму, а токены не будуць выкарыстоўвацца, яны будуць нібыта так на пачатку крыху ў плюсе. Але вось як можна рабіць прамоцыю штучнага інтэлекту на ўсе слаі грамадства. Вось праз банк. Праз банк? Замест латарэйных білетаў можна прадаваць. Так, тое, чым карыстаюцца кожны дзень. І гэта абсалютна геніяльна. Мы ўжо з вамі чулі пра тое, як яны ўсталёўвалі OpenClaw на вуліцах, так і людзі прыходзілі са сваімі лаптопамі, як разважаюць, каб даваць робатаў дадому, так, каб дапамагаць замест людзей. Ну, то бок так, гэта прям вельмі актыўная такая прамоцыя. Клас. Ідзем далей. Эмілія. The mic is yours. Класная навіна, дарэчы. Якая у нас рубрика, дарэчы? Рубрика «Наука і тэхніка». Наука і тэхніка. Буду вас дрючить за то, каб вы называлі рубрики. Потом закалібоваюся рабіць гэтыя тайм-коды. То бок ты сёння вымагаеш ад нас быць больш энергічнымі. Што там яшчэ было? Не працуе ніхера. Я энергічны, все. Ладно, все добра. Я просто незадаволеная, Лёша, сёння. В сэнсе? Файн. Што файн? Чым ты незадаволеная? Не, все добра. Узроўнем энергіі. У цябе там нейкі ёсць замяральнік. Не, ну пра балаклавы гэта чорны жарт быў, ну зразумела.
ўсё. Да, ўсё добра з балаклавамі, з жартамі. Пра Midjourney вы, напэўна, расказвалі раней пра гэтую кампанію, так? Давай нагадаем, бо мы ўжо столькі кампаній насамрэч называлі, што давай нагадаем, што яны робяць. Так, я ведаю пра генерацыю малюнкаў, больш нічога не ведаю, можа быць. Больш яны нічога і не робяць. Так, але ўжо робяць. Яны былі вельмі папулярныя, бо з іх пачыналася ўсё. Это калісьці быў Discord сервер, на які ты рэгістраваўся, там у чаціку Discord сервера карыстаўся іх мадэль. Крацей, першая кампанія, якая показала, што ШАІ можа выдатна генераваць фотарэалістычныя здымкі. Так. Вось у іх спачатку было 6 пальцаў на руках, вось гэта ўсё, але ўсё гэта вельмі змянялася. Карцей, гэта такая кампанія вельмі вядома. Цяпер у іх з'явіўся новы прадукт, называецца Midjourney сканер. Гэта сістэма поўнага ультрагукавога сканавання цела. Мяне здзівіла, як гэта ўсё працуе. Уявіла. Чалавек становіцца на платформу і павольна апускаецца ў ваду. Вакол цела размешчаныя кольцы, і там больш за 40 ультрагукавых модуляў. За прыкладна 60 секундаў сістэма збірае дадзеныя і будуе 3D-мадэль унутраных структур арганізма, цалкам усё. І нібыта гэта падобна на МРТ, але стваральнікі сцвярджаюць, што гэта можа быць танней за МРТ, што гэта больш бяспечна для частага выкарыстання, там няма магутных магнітаў радыяцыі, і у чымсьці пераўзыходзіць МРТ, але я так зразумела, няма яшчэ нейкіх клінічных альбо проста даследаванняў, наколькі гэта добрая дыягностыка і гэтак далей. Яны плануюць адкрыць у 27-м годзе ў Сан-Францыска спецыяльны Midjourney спа, дзе будуць усталяваны 10 такіх сканераў разам з саунай, спартзалам, заляй і іншымі wellness-сервісамі. І спачатку сістэма будзе выкарыстоўвацца для адсочвання складу цела, мышцы, тлушч, органы і інш. Мышцы, цягліцы, але гэта не для пастаноўкі медыцынскіх дыягназаў, прынамсі спачатку. Вось. То бок цікава, але яшчэ няма ўсіх адабрэнняў, выпрабаванняў і дакладных параўнанняў там з прафесійнымі прыладамі. Так. Альбо з разумнымі вагамі. Таму цікавы стартап-праект. І гэта таксама? Не, гэта ж вядомы факт, што як вы хочаце даведацца пра адсотак свайго тлушчу ці коснай тканіны, то вагі гэта ўсё так, цацка. Вам трэба ісці на спецыяльныя гэтыя приборы, там вас таксама пакладуць хутчэй за ўсё ў воду, гэта адзін з метадаў даволі эфектыўных, і будуць там глядзець, колькі вады выціснута, рабіць розныя замеры, бо гэта даволі складаная і дарагая па апаратным забеспячэнні працэдурай, таму як Midjourney зробіць канкурента, то гэта будзе круто. А ты пра вагі, на которой становішся, ён табе ўсё выдае? Так. Не расстройвай мяне, мне заўсёды падабалася. Я разумею, што дакладней, я не разумею, гэта настолькі працуе, што мне кажуць, і мой узрост нібыта біялагічны, ўсё так аналізуе. Не, пачакай. Мне падабалася заўсёды, таму што ён мне заўсёды, там ж адзнакі ёсць, і у мяне заўсёды 10 балаў, у мяне 24 гады, у мяне ідэальнае спалучэнне і суадносіны ўсяго, чаго магчыма, і ўсе гэта пісанне. Прынамсі, мне хацелася верыць, і таму гэта было прыемна чытаць, а калі, напрыклад, я там больш трывожная і схільная да іпахондрыі, такая, пачытала, ведаеш, настрой узняўся. Так што зраблю выгляд, што не чула пра вагі. Тут ідэя класная ў тым, што ты ў спа ходзіш, і яны кажуць, што можна будзе хоць кожны дзень хадзіць і рабіць гэтае вымярэнне, бо кожны дзень рабіць прафесійнае вымярэнне гэта дорага і доўга, а тут ты проста ў спа пайшоў, і небяспечна можа быць яшчэ. Напэўна, гледзячы. Але, ребят, паглядзіце, які, гэта па-ангельску называецца піват, у які бок. Разварот, так, бізнесу. Так, яны такія, мы будзем генераваць, як тут напісана ў артыкуле, коцікаў. І вот такія, так, напэўна, пойдзем у поўнае ультрагукавае сканаванне цела. Я думаю, што там будзе моцная звязь з тым, што Midjourney робіць, бо ў іншым выпадку яны б іншую кампанію зрабілі. Толькі у чым тут Midjourney можа выкарыстоўвацца? Дзе ў гэтай прыладзе можа выкарыстоўвацца генерацыя відарысаў, як вы лічыце? Можа, яны ўмеюць не толькі генераваць іх мадэлямі, але неяк яшчэ і разумець гэтымі мадэлямі, бо тут трэба разумець вельмі добра.
Можа, не прапановваюць нейкія ідэальныя у сэнсе вось у вас так, а вам трэба нейкі, напрыклад, план працы з целам, і вось вынік будзе такі, і яны там згенеруюць, ну, неяк супердалікатна, канешне, гэта трэба рабіць, ну, такое, паказваць, якім ты можаш быць, вось. У мяне яшчэ такая ідэя была, што Midjourney яны умеюць мадэлі трэніраваць, бо яны ж рабілі мадэль, якая малюе, бо у іх вялікі досвед у трэніроўцы мадэляў. Можа быць, яны гэтую прыладу, даныя з гэтай прылады навучацца выкарыстоўваць у мадэлі. То бок, можа быць, яны зробяць нейкі новы тып мадэляў, умоўна кажучы, human body model, якая будзе на выснове тваіх даных з гэтага датчыку прагназаваць, там, колькі ў цябе тлушчу, колькі ў цябе костнай тканкі ўсяго астатняга. То бок, можа, яны тут прыменяць свае гэтыя веды ў пабудаванні мадэляў. Ну, яшчэ... Так, кажы. У Midjourney заснавальнік, гэта хлопец даволі вядомы у хардверным кам'юніці. Ён у свой час зрабіў стартап, які нашумеў вельмі моцна ў годзе 2014. Ён зрабіў прыладу Leap Motion. Гэта такая невялічкая палачка, якая адсочвала месца знаходжання тваіх рук. Гэта быў вельмі папулярны стартап. На выснове гэтай штукі потым рабілі ў VR усялякія прикольныя штукі. Это да таго, што заснавальнік Midjourney, ён даволі блізкі да хардвернага кам'юніці, да кам'юніці, якое вырабляе прылады. І з гэтага пункту гледжання там не дзіўна, што яны пайшлі таксама рабіць нейкі датчык. Цягне яго туды ўсё роўна хардвер, нават з шаі, нават з генератыўным, але ўсё роўна цягне ў хардвер. Але вау, мне хочацца сказаць вау, другое мне хочацца сказаць поспехаў, бо сапраўды ўсё, што дапамагае нам лепш разумець нашае цела такімі неінвазіўнымі метадамі, мне падаецца, гэта вельмі класна, мы зможам дапамагчы таксама шмат каму рэальна патрэбна дапамога. Зразумела, што гэта будуць скарыстацца таксама тыя, у каго проста ёсць грошы, але таксама мы дапаможам, я веру камусьці. Карацей, гучыць для мяне, я не ведаю нічога пра бізнес, таму, калі ласка, не крытыкуйце мяне, але для мяне гучыць рызыкоўна, бо вы мадэль, якая генеруе коцікаў, але цяпер вы ідзеце ў гэта, але пэўна ёсць бюджэты, пэўна ёсць вера і інвестыцыі на тое, каб прынамсі паспрабаваць і гэтыя колькі сканераў у Сан-Францыска паставіць. Як у іх атрымаецца за некалькі гадоў атрымаць дазвол ад FDA выкарыстоўваць гэта ў медыцынскіх выпадках, то я думаю, з мэтах з грошамі ўсё добра будзе. Класна. А давайте ў 27-м годзе абмяркуем. Давайте поедем у 27-м годзе ў Сан-Францыска ў спа. Давайте. Са штучным інтэлектам. І там выпуск запішам. Зафіксавалі. Калі ласка, наши падпісанты і гледачы сведкі, напішыце, калі ласка, у 27-м годзе, калі мы не паляцім, нам нагадайце, што вы там... Так, выпуск з Сан-Францыска за спа. Вось так. Выпуск Сан-Францыска, музыка, вам прынёс такую навіну. Я ввогуле ў шоку быў, калі гэта пабачыў. Дзякуй табе, алгарытм Ютуба, за тое, што ты мне прыносіш такія цікавыя відосы. Карацей, робот Эно. Назва неважная абсалютна. Але чамусьці я не думаў, я не ведаю, зноў ж такі, я не так шмат пра гэта думаў, але, па-першае, я адразу раю вам, вы цяпер нас слухаеце, і не ведаю, ці праз YouTube, ці праз нейкія падкаст-платформы, адкрыйце, паглядзіце гэты відос. Так, хвіліна 30, літаральна. Мне ўзарвала мозг тым, што насамрэч робот, які мае рукі, можа выглядаць не як чалавек у астатнім. Так, то бок, калі паглядзець на тое, як выглядае гэты робот, гэта ўвогуле не антрапаморфны робот. Але ў той жа самы час у яго ёсць галава і рукі. І ён можа карыстацца гэтымі рукамі і дапамагаць у розных месцах. А для чаго робот у якіх месцах? Дома дапамагаць. Просто не выглядае як... Так, гэта не антрапаморфны робот. Ну, чаму не антрапаморфны? Гэта часткова антрапаморфны робот. Дзве рукі ў яго ёсць, значыцца вось. А вам было б прыемней, каб які робот засцілаў ваш ложак? З якім можна спаць у ложку? Ха-ха, подумц. А, дарэчы, было даследаванне, там жа, вось, я хацела гэту навіну прынесці. Там было даследаванне, і ў ім, здаецца, гэта, напэўна, штосьці у Германіі 40% карыстальнікаў, калі не памыляюся, пагадзіліся б на стасункі, по-моему, там было пра сексуальныя стасункі з шаі роботамі. Ну, з роботамі, карацей. Ну, не камунікацыя, просто камунікацыя, а нейкія... Ну, а вам з якім вам чатам GPT зручней табе, Эмілька, размаўляць? З тым, які размаўляе як робот, ці з тым, які размаўляе як твой знаёмы сябар? Ну, напэўна, другі варыянт, так?
не, гэта жудасна троху было. Та мне как-то таксама, калі шчыра. Пачакайце, але ўсё правільна, так? То бок, я правільна зразумела. У нас гэтага яшчэ няма, але, магчыма, працуюць над тым, і людзі, там 40% умоўна гатовыя да таго, што сексуальныя стасункі можна будзе мець з роботамі. Такога няма. Ужо ёсць робаты антропаморфныя, якія выглядаюць прывабна, мы пра іх размаўлялі. Ну, для так, але... І гэта у свеце, Эмілька, у свеце, дзе людзі займаюцца сексам з гумовымі недарэчнымі выявамі чалавека, я думаю, з робатам, зразумела, што гэта цалкам для такіх людзей будзе нармальна. Такога яшчэ няма. Ёсць толькі даследаванні. У мінулым годзе ў Германіі, ў Нямецчыне быў форум вялізны прысвечаны робатам і сексу. У мяне знаёмы туды ездзіў. А чаму менавіта ў Германіі? Іх даволі з гэтым усе дазволена. Вось. І там, не ведаю, неяк у Берліне сталіца ЛГБТ, наколькі я ведаю, лічыцца так дэ-факта. Так, ты ж добра ведаеш, там быў бары. Так. Карацей, і там на гэтай канферэнцыі мне мой сябар Юра распавядаў, што было на гэтай канферэнцыі, там все вельмі не так класна, як кіно паказваюць. То бок яшчэ мы далёка ад таго, каб з робатамі мець стасункі, у тым ліку фізычныя. Так вось. Я працытую вам трошкі. Значыцца, кампанія Genesis AI, якую мы вам ужо расказвалі, прыносілі сюды, прадставіла Eno, свайго першага робата агульнага прызначэння. Робот пабудаваны вакол чалавечых магчымасцяў, мабільнасць, спрытнасць, рэальная функцыянальнасць, а не вакол поўнага вонкавага падабенства да чалавека. Eno мае колавую базу, з якой паднімаецца вежа з шарнірных панеляў. І зноў жа такі, гэта можа гучаць дзіўна, паглядзіце гэта відэа. Все, гэта даволі цікава. Гэта, мне падаецца, даволі рэвалюцыйна. І гэта, ведаеце, вось у меня быў вайб як ад Apple. Вось это настолькі... Таму што там дызайн відавочна спёрты ў Apple. Окей, добра. Таму што ты любіш Apple. Абмылак ён называецца. Абмылак. Гэта афіцыйная назва дызайна Apple. Абмылак. Вось, так. Цяпер, калі Лёша сказаў, агулам мае сэнс, але выглядае элегантна. Вось так я вам скажу. Карацей, у цэнтры сістэмы рукі з фірмовымі спрытнымі рабатызаванымі кістамі, якія паўтараюць форму і функцыі чалавечых рук, каб працаваць з прыладамі, прадметамі, ужо створанымі для людзей. Все, ёсць рукі, ўжо можна сексам займацца, я так лічу. Гэта таксама часткова праўда. Галоўнае, каб па згодзе. Аматары знойдуцца. Са сваімі рукамі лёгка, напэўна, пагадзіцца. Дарэчы, гэты робот нагадвае... Ці вы думаеце, левая будзе за, а правая такая, хлопец, не сёння, прабач. Наадварот, левая, што ты незнаёмка, нічога ты не ведаеш. Карацей, не трэба. Так, гэта не ведаю. Гэты робот яшчэ нагадвае, ты вось сказаў, што ніколі не бачыў, а я прыгадаю, у Інтэрстэллары робот Тарс і таксама ў касмічнай Адысеі робот. Яны былі падобнымі, яны таксама такія маналітныя, прамавугольныя. У Тарса нават рукі былі крыху падобныя. Блин, цікава, я зараз вспоминаю Інтэрстэллар, не могу ніяк припомнить все равно. Ладно, перегляжу, окей, в сэнсе. То бок ён не супер падобны, але ёсць падабенства. І яшчэ мне ў гэтым відосе здзівіла, гэта ўсё рэндер. Наколькі я зразумеў, гэта ўсё зрэндэреныя відарысы. То бок не факт, што гэта дойдзе да камерцыі. Але пабачым. Окей, цікава. Гэта прэс-рэліз афіцыйны на іх сайце. Слухай, Жень, а ты так захапляешься светом роботаў, заўсёды нам прыносіш навіны пра іх, а з усіх роботаў табе які найбольш спадабаўся? Вось той, пра которага ты казаў, што хацеў бы купіць яго, альбо што цябе захапляе найбольш, які? З тых, што ўжо існуюць, альбо, вось, так блізенька. Ой, гэта добрае пытанне ты, канешне, задала. Я ніколі не думаў, бо мне ніколі няма на іх грашэй, але я тэарэтычна бачу, як роботы маглі б яшчэ больш даць нам прасторы, карыстацца, ведаеш, мозгам і ўвогуле насалоджвацца жыццём. Таму мяне захапляюць роботы, бо я шукаю, так, бо мы ўсе ў гэтым капіталізме сидзім, няма часу жыць. І вось я шукаю, што б магло нам даць гэтую прастору для жыцця, і я бачу, што роботы — гэта рэальнае вырашэнне. Таму, хутчэй за ўсё, гэта вось робот, які б дапамагаў неяк в доме. І вось, напрыклад, гэты робот Eno мне прям вельмі падабаецца. Але я таксама не маю нічога супраць антропаморфных роботаў. Тыпу, я не памятаю, Human 3, так, это вось роботы, якія... Human 3, X-Pen, Hiron, які на чалавека падобны, які ходзіць па подіуму.
Так, якія ходзяць, якія просто хадзілі б мне там прыбіралі за мяне, там рабілі б нейкія таскі, я быў бы абсалютна мяне не пужае думка, што дома дапамагаць будзе робот. А ці ёсць робот, якія масаж робяць цікава? Да будуць, напэўна, роботы і такія. Напрыклад, масаж таксама вельмі зручна, правда, было б мець вось гэта ўсё дома, такую дапамогу, які б табе нагадваў нешта, так? Напрыклад, таксама наконт здароўя. Ну, карацей, не ведаю, я даволі захапляюся гэтым, хаця пакуль гэта яшчэ не настолькі даступна, дасягальна для ўсіх. Але я бачу Глядзі, гэта Евген, я табе ў чацік наш скінуў польскага робота. Наўрад ці ён калісьці будзе масавым, але клон Robotics, гэта капец. Як-небудзь пагуліце, каму цікава, клон Robotics, як могуць выглядаць антрапаморфныя роботы. А ты сказаў польскага, гэта... Гэта польская кампанія, у Польшы робяцца так. Гэта роботы, якія робяцца на механіцы. Гэта не вельмі папулярна накіраванне, бо механіка не дазваляе ўсё змясціць у целе. Але яны цалкам сімулююць усе мышцы чалавека. Таму ён падобны да чалавека, але ён страшны. Окей, я пагляджу. Ксенаморф такі. Так, Серожа, прывітанне. А, так пра роботаў, яшчэ ў нас не ўсе роботы. Так, у нас яшчэ. Кажа, Яўген нам роботаў прыносіць, наступная навіна ад Лілі. А мне, дарэчы, спадабаўся гэты робот. Я сабе такого хачу. Размова зараз будзе пра робота вось, у Кітаі, который на вуліцах просіць грошы. То бок, я, здаецца так, ён укленчуўшы, каля яго там нейкая місачка, і ён QR-код яшчэ, і ён проста просіць міластыню. Вось і жарты там былі, што нават у гэтым так роботы і працу забіраюць, так яшчэ і у гэтых жабраку забіраюць і хлеб. Вось такога робота я б, дарэчы, сабе хацела. Атрымліваецца, у цябе ёсць робот, ты можаш яго паставіць, ён просіць міластыню, і ты можаш... 6000 доляраў ён твой. Гэта Unity. Я думаю, даволі хутка адаб'ецца. Як думаеце, за колькі я яго адаб'ю? Я думаю, вельмі хутка. Эдвард Вархоцкі, он же такая ж самая модель. Дарэчы, можа быць, гэта Эдвард Вархоцкі на тыктоках не сабраў грошы і паехаў у Кітай збіраць. Можа быць. Просто уявіце сабе будучыню, дзе гэтых роботаў яны кожныя 10 метраў стаяць і просяць міластыню, бо ўсе павыставлялі сваіх роботаў. Гэта даволі... Не, гэта абздура. Гэта ж абздура. Гэта жарт нейкі? Гэта жарт нейкі, але я думаю, што пакуль мы ў гэтай фазе, гэтым рэальна можна сабраць грошы. Ну, каб, напрыклад, ва Вроцлаве такі робот на рынку... Смешна, канешне, што б ты пабліку... Людзі б кідалі. Ну, канешне, кідалі, канешне. Не, чакайце, як я бачу гэтага робота, я думаю, што ўладальнік гэтага робота набыў яго за 6-10 тысяч доляраў, паставіў, каб ён забіраў капейкі. Ты, дядька, ідзі прадай свайго робота, у цябе грошы будуць. Не ў кантэксце жарта. Ты гуляеш па нейкай вуліцы, ты ў добрым настроі, ха-ха-ха, робот міластыню просіць. Он, напэўна, яшчэ кажа там нешта смешнае. Ну ладно, як ён там падрыгаецца, штосьці зробіць, то можа і маецца. Ну всё, як вось гэтыя мімы, якія стаяць на вуліцы. Лёша, так давай мы можам скінуцца з табой па 3000, паставіць ва Вроцлаве каля якога-небудзь мілага гнома робота вось такога. Так. Всё, і будзем багацець. І на наступны дзень мы пойдзем у паліцыю падаваць заяву аб тым, што гэтага робота ці скралі, ці разабралі па частках. Не, ты будзеш побач сядзець кніжку чытаць, Лёш. Жыццё. Ты будзеш праводзіць майстар-класы побач. Так. Добра, давайте пойдзем далей трошкі. Ой, далей розная у нас рубрика. А вы не хочаце перапыначак зрабіць, не? Не, мы не хочам перапыначак зрабіць. Нічога сабе, 2 гадзіны записываемся, не хочаце перапынак зрабіць? Не хочам. Так я частку за гэтых 2 гадзін бегала, шукала інтэрнэт. Каманда Мары. Вы паглядзіце, у мінулым выпуску, ой, клас, 3 гадзіны пішемся. Так, розная рубрика. З Китая пачнем. Гэтая навіна магла быць у рубрыцы «Дзяржава і закон», але падумаў, што тут таксама пасуе. Карацей, ёсць праблема. У США, у Китая вайна холодная, другая фаза, кажуць. У Китая ёсць вялікая праблема на фоне США у тым плане, што там няма вырабнікоў відэакартак, на якіх будуць рабіцца штучныя інтэлекты. У США ёсць NVIDIA, супер здаравенная кампанія, які ўвесь свет забяспечвае. У Китая ёсць толькі з такіх буйных гульцоў, гэта Huawei. Але Huawei у гэтым годзе максімум 3% закрые таго, што робіць NVIDIA, то бок гэта мала.
І шмат хто кажа, што Кітай праз гэта гонку і прайграе, таму што ў Кітаі няма дата-цэнтраў, каб навучаць новыя сістэмы, а ў ЗША набудуюцца велізарнай колькасцю. І таму Кітай вельмі класна адрэагаваў. Ну, як класна, гэта рэакцыя, магчыма, толькі ў краіне, у якой ёсць цэнтральнае праўленне і прыкметы дыктатур. Але кітайскае кіраўніцтва сказала, што за бліжэйшыя 5 гадоў яны павінны аб'яднаць усе дата-цэнтры сваёй краіны ў агульную інфраструктуру. Да таго ж, новае абсталяванне ў гэтых дата-цэнтрах павінна быць на 80% зробленае ў Кітаі. То бок яны яшчэ такім чынам стымулююць вытворчасць новых працэсараў у Кітаі. І такім чынам у ЗША такога ніколі не будзе. У ЗША ніхто не будзе Amazon з Гуглом аб'ядноўвацца, гэта не камерцыйным невыгадна, гэта канкурэнцыя. У Кітаі гэта магчыма. Ну, прынамсі, пакуль што ў дэмакратычных краінах я не разумею, як гэта можна было б зрабіць нават тэарэтычна, толькі як там стан ваенны ў ЗША аб'явіць і ўсё аб'яднаюць. І ў выніку Кітай такім чынам, магчыма, за 5 гадоў атрымае адзіную інфраструктуру, якая будзе, яна будзе адна, але яна па сваіх павелічальных магутнасцях будзе буйнейшую ў свеце і будзе абганяць усе гэтыя калосусы і ўсё астатняе. І такім чынам Кітай зможа трэніраваць мадэлі самыя лепшыя ў свеце. Так, у Кітаі будзе трэніравацца адна мадэль, у ЗША будзе паралельна трэніравацца 6, але ў Кітаі яна будзе нашмат больш магутная, таму што іх адзіная інфраструктура. І гэта супер такі цікавы ход. Я нават не думаў, што Кітай на такое вырашыцца. Ніхто не думаў, а яны вось робяць адзіны дата-цэнтр на ўсю краіну. Страшна. Чаму? Все большыя мадэлі, і яшчэ большыя, і яшчэ мацнейшыя. Ну, слухай, ну, выніку, ну што, будзем жыць у дыктатуры? Ну, нібыта ніколі такога не было. Нам жа не прывыкаць, ну. Ну, добра. Наступная навіна. Я буду больш каротенька распавядаць, але гэта вам усім, каб ведалі, і таксама вам, Эмілія, Лёша. Google, асабліва для Лёшы, пачне захоўваць фота з аб'ектыва і аўдыа з перакладчыка для навучання свайго ШАІ. О, боже, не карыстайцеся аб'ектывам перакладчыкам, што вам сказаць. Я не карыстаюся. Чакайце, з аб'ектыва, з якога аб'ектыва? А з якога аб'ектыва? Аб'ектыў гэта... Не, з фотоапарата. На тэлефонах Гугла ёсць такая функцыя, называецца аб'ектыў, калі ты можаш на фотаздымках ці на экране вылучыць нейкую вобласць, і гэтая вобласць пойдзе ў пошук, і табе скажа Google, што тут адбываецца на гэтым участачку экрана. Гэта называецца аб'ектыў. Таксама праз аб'ектыў ты дакументы можаш сканаваць. То бок гэта такія штучна-інтэлектуальная камера, але, напрыклад, я ёй карыстаюся суперрядка, толькі калі там дакументы нейкія адсканаваць трэба. І яны не будуць прасіць дазволу, то бок проста яны могуць гэта рабіць? Там можна адключыць. Не, напрыклад, калі я карыстаюся, то значыцца яны могуць таксама потым выкарыстоўваць гэта. І я нічога не падпішу. Але ты можаш адключыць гэта. Я могу не карыстацца. Так. Не, ты можаш адключыць, каб яны не збіралі твае дадзеныя, каб навучаць свае ШАІ мадэлі. Это, як памятаеце, такое было таксама у Меты. Можа, памятаеце, у Фейсбука і у Інстаграма трэба было прям пайсці і націснуць «Я не хачу, я не пагаджаюся». Так, а хай навучаюцца, на што дрэннага? Яны ж не... Ну... А хай туды плацяць мне? Ну, дарэчы, слушна, я б таксама так захацеў. Але, ну, блин, усе фоткі гэтыя ў воблаках храняцца, ў хмарах, шмат у каго. Ну, якая розніца ўжо гэта? Тым больш Google Lens гэта пошуковы запыт заўсёды. Ты Google Lens, аб'ектыў, гэта па-англійску будзе ленс. Ён выкарыстоўваецца для пошука інфармацыі. Ну, там, хочаш не хочаш, гэта інфармацыя будзе праз сервера туды і назад хадзіць. Ну, як ты просто запариваешься по приватности, то ты априори не будешь карыстацца аб'ектывам, априори не будешь карыстацца перакладчыкам Гугла. Ты будешь карыстацца папяровай кніжкай і пошукам у бібліятэках, нататкамі. Добра, ідзем далей. Ой, цікавая гісторыя пра распрацоўшчыка, які вылічыў калегу, які яго найбольш раздражняе з дапамогай фітнес-бранзалета. Ён правёў эксперымент. Звязаў дадзеныя фітнес-бранзалета са сваім працоўным календаром, каб зразумець, якія сустрэчы і якія калегі найбольш уплываюць на ягоны пульс. Для кожнай сустрэчы алгарытм параўноўваў сярэдні пульс аўтара да і пасля падзеі з пульсам падчас самой сустрэчы. І потым сістэма падлічвала адхіленне ад лакальнага сярэдняга і неяк вось ацэньвала статыстычную значнасць выніку. І так ён вызначыў, хто яго раздражняе найбольш. Але
тое, як мяняецца пульс, гэта ж не абавязкова пра цябе хтосьці раздражняе. Можа, наадварот, табе хтосьці вельмі падабаецца, альбо хтосьці распавядае пра роботаў, ты не можаш такі стаяць і вау, роботы, у цябе пачачаецца. Трэба яшчэ тэмпературу мерыць і ціск. Так, альбо вось хтосьці вось так вот размаўляе. Карацей, гэта, канешне, нібыта жарт, як ён сказаў, дзеля забавы, але там вясёлыя каментары, і ў тым ліку быў слушны цікавы каментар пра тое, што можна прадаваць гэтую кампаніям, напрыклад, для пошуку людзей, якія выклікаюць стрэс у камандах. Так, абсалютна. Вось, таму ідэя такая цікавая. У каждой кампаніі ёсць такія людзі, не? Жень, у тебе ёсць? Ёсць, конечно. Ну, гэта не ты, так? То бок звальняць жа не будзеш усіх, хто там паводзіць себе па-іншаму і ведаць. Так навошта тады табе ведаць? Навошта, як ты ўсё роўна ведаеш, што ён ёсць, навошта табе яшчэ? Каб паразмаўляць, сказаць, што чувак, ты мяне раздражняеш. Каб гэта была падставай для размовы. То бок як ты сам прыйдзеш, скажаш, гэта будзе асабістае меркаванне, не ок, а як ты прыйдзеш, скажаш, вось датчыкі паказалі, што ты лох, давай размаўляць, чаму ты лох. Просто глядзі, ну ты бок 8 з 10 калегаў, ведаеш, перажываюць стрэс падчас спатканняў з табой. Што адбываецца? Чаму? Ну то бок мне бы хацелася... Можа, таму, што ты кіраўнік? Можа, таму, што ты жонка SEO, которая табе жыць не дае? Не, ребят, я вам скажу так, у краіне, у якой вельмі актыўна практыкуюцца бернаўты, я б хацеў ведаць пра любыя стрэс-фактары як мага раней. Шчыра вам скажу. Бернаўты — гэта такая складаная штука. Што такое бернаўты, нагадай? Калі ты выгараеш на працы. Што у вас у Нідерландах асабліва неяк выгараюць, падаецца паўсюль. Так вы можете браць адпачынак на гэты для мяне, як для менеджера, вельмі складана, калі людзі ўсе бяруць адпачынкі па выгаранні. Я б хацеў ведаць як мага больш сігналаў пра тое, што ў кагосьці штосьці ідзе не так, што хтосьці кагосьці раздражняе. Я не магу там называць канкрэтныя гісторыі імёны, але ёсць кейсы, калі гэта канфлікт паміж людзьмі ў камандзе, які не абмяркоўваецца, а захоўваецца да моманту, пакуль ты ўжо цярпець. Пытанне табе тады. А ў які момант ты захочаш зручны ChatGPT інтэрфейс да камер ва офісе, каб пытацца, у каго які сёння настрой па камерах? Не, гэта ўжо тумач. В сэнсе, а тут ты хочаш пульс мой ведаць. Так давайте адразу на всю размову гэта рабіць. І вось так мераюць. Гэта ўжо фізычны кантакт, гэта ўжо каханне, разумееш? А ты, як ты не мой каханак, то ідзі з маім пульсам, вось так я скажу. На шчасце, я твой каханак, таму не пасылайся. Ну так. Добра. Карцей, Максим, не крыўце. Можна падумаць, то бок я разумею, што это быў прыкол, так, ад чалавека, які такі, я проста збяру дадзеныя і пагляджу, мне цікава. Але калегу ён вылічыў. Але калегу першы ён вылічыў, па-другі кожны ён мерыў сябе. Сябе ты можаш што заўгодна рабіць з сабой. Можаш мерыць, не мерыць. Як толькі ты гэта хочаш распаўсюдзіць на ўсіх астатніх людзей, то гэта ўжо такое. Я згодны, канешне. Але добра было б мець такую штуку, каб іншы мог ведаць, окей, у мяне ёсць такая опцыя. Я адчуваю, што нешта не так, магчыма, я не ведаю, хачу упэўніцца, пацвердзіць гэта нейкімі дадзенымі. Ну ты ж можаш гэта сёння ўжо зрабіць. Вось глядзі, у мне Aura Ring кола. Я магу дадзеныя з гэтага кола шарыць з людзьмі праз аккаунт. Яно таксама здымае мой пульс, нават паказвае стрэс. А ты можаш паглядзець, што ў цябе было з пульсам падчас нашай размовы? Магу. Ты можаш папрасіць проста калег сваіх скідваць, як яны не супраць, ім свае вось гэтыя дадзеныя з колаў, з рынгаў, чаму не? Ну як табе хочацца. Блін, а вам не падаецца, што гэта... Як быццам бы мы пра гэта гаворым, і гэта, ну, так, цікава, патрэбна, адпавядае часу і запытам, а з іншага боку проста думаеш, блін, сур'ёзна? Мы да такога прыйдзем, мы сур'ёзна пра гэта цяпер. Гэта ж, ну, як быццам бы перабор. Ну, як быццам бы так, Эмілія, з аднаго боку. З іншага боку, ці выгаралі мы калісьці так у такіх колькасцях, у такіх маштабах? Ну і пра што выгаралі, ведаеш, а што заўсёды людзі... Праз когнітыўную нагрузку, якую дае нам штучны інтэлект. І праз патрабаванні менеджмента, праз штучны інтэлект. І праз канкурэнцыю, якая расце і бяжыць наперад. Гэта ўсё дае вельмі шмат когнітыўнай нагрузкі. Так, але мы што-то размаўляем таксама пра людзей, пра тое, як мы на каго рэагуем, і пра каманды. Так, але калі ты задзяўбаны,
тады ты на людзей рэагуеш па-іншаму. І добра было б, ведаеш, кантраляваць сябе па розных параметрах. Добра было б мець магчымасць даць піздзюліна за тое, што чалавек працуе. Зашмат з'явілася ўсіх гэтых выгаранняў, хергаранняў, яшчэ чагось. Ну, блін, маі бацькі працавалі і працуюць па 40 гадоў на адным і тым жа месцы і не жаряцца, а мы пакалення смузі-хлёбаў тут выгараем, вось гэта ўсё прыгажосць, загатошкі, хіточкі, скутары, адпачынкі, кампенсацыі, херацыі, што там яшчэ, карпаратывы ўсім падавай. Вы не зажраліся. Блин, смузі хочацца. Добра. А уявіце, хтосьці прыйшоў паслухаць наш падкаст, нашы галасы, хтосьці на мяжы вось выгарання і хацеў шукаць наадварот спакой, а мы тут я бачу, Лёша запісвае, каб выдаліць там агулам. Ну, дарэчы, там проста маты былі. Не, ну я зразумела падкідваю, гэта не маё меркаванне, але ў гэта таксама хтосьці знойдзе. Я разумею. Просто каб мы падкрэслілі, што гэта не меркаванне падкасту, коли сыпаць памшы і выгараць. І нават не Лёша. Вы адчуваеце, што вам трэба псіхалагічная дапамога, звяртайцеся, але не перебірайце. Бо в Женя, блин, заколупаўся распавядаць, як яго там кожны другі дзень выгарае чалавек па 3 раз на тыдні. Ну гэта ўжо злоўжыванне часамі, мне падаецца, нейкае. Гэта аддзельная цікавая тэма. Што ты з імі робіш, Женя, што ты столькі людзей выгараеш? Я кажу, гэта аддзельная цікавая тэма. Можа, калісьці мы зробім нешта пра гэта. Вельмі было б цікава. Беларускія карані ў полі. Вельмі трапная назва ад нашых журналістаў. Мне гэта падабаецца. Значыцца, што? One Soil. Памятаеце такую кампанію? Я калісьці быў у захапленні. О, Эмілія, чула пра такую кампанію? Не. Беларускія рабяты, якія са спутнікаў бралі здымкі палёў, рабілі аналізы і таксама прадказвалі надвор'е. Так, Лёш, падаецца, яны выкарыстоўвалі прагнозы надвор'я? Так. Ну, яны ўсё выкарыстоўвалі так, каб палепшыць якасць. Там было пра дакладнасць, але на вельмі кароткі час. То бок яны прадказвалі супер. Не пра надвор'е, не пра надвор'е. Гэта пра прадказванне таго, як будзе расці збожжа, напрыклад, ці бульбачка. Так, але цяпер, Лёш, Эмілія права. Яны цяпер фокусуюцца таксама на... Цяпер яшчэ і надвор'е будуць, так? Так, на вельмі канкрэтных да хвіліны на прагнозе надвор'я. То бок ты будзеш ведаць, што ў цябе вось у гэтую хвіліну будзе дождж, а ў гэтую не будзе дажджу. І там нават ёсць такія даволі цікавыя вылічэнні, так што праз... Як там было напісана, я ўжо не памятаю, як журналісты прыгожа напісалі, што праз капрызы надвор'я вся індустрыя агратурызму ў Еўропе губляе 28 мільярдаў даляраў кожны год. Вось, ну то бок яны пабачылі рынак, яны пабачылі нішу, і яны туды пайшлі. Вось, і яны аб'ядналіся. One Soil і Rainbow Weather. Вось гэта два, не беларускія, але кампанія з беларускімі каранямі, вось так можна сказаць, яны аб'ядналіся. One Soil это канкрэтна беларуская кампанія. Я памятаю, як на хакатон у Менску хадзілі. Ну, зразумела, што яны з'ехалі з Беларусі, але яны пачалі ўсё рабіць у Менску і рабілі ўсё ў Беларусі. Яны ездзілі па нашым беларускім палям, ставілі свае датчыкі, аналізавалі гэтыя здымкі. Гэта супер каманда была. Гэта зноў ж такі, гэта вялікая страта для краіны. Вось як розум рабоцік, у мяне сёння такі настрой. Але, блин, гэта перплексіце. Гэта антропік са свету агракультурных шаі стартапаў. А ў нас краіна, на агракультуры асноўны заробак атрымлівае. Разумееце? Для нашай краіны гэта антропік і OpenAI мог бы быць. Так. Вельмі цікава. Добра. Лёш, што яны яшчэ замуцілі? Раскажы, калі ласка. Як яшчэ на сайце з'явіўся шаі-асістэнт, інфармацыя пра шаі-асістэнта. Гэта проста цікавая навіна, ён называецца іх АІ-агранаміст. Карацей, One Soil, ён дае сервіс і для фермераў, і таксама для людзей, якія ў полі працуюць. Ты там можаш на трактары ехаць і бачыць, як табе там арашаць гэтае поле, дзе якія пасевы, куды трэба, куды не трэба. І мне проста гэтая думка аб тым, што едзе трактарыст, у яго планшету ў трактары, і там ёсць шаі-асістэнт, які распавядае яму, што і куды, як рабіць. Гэта ж капец, гэта будучыня, гэта тое, што інтэрстэлары паказвалі, дарэчы, толькі там трактарах уже людзей не было. Супер клас, малайцы. Яны ж грошыкаў шмат пад гэта знайшлі. 1 мільён даляраў ад фаундераў, не ад фаундераў, а ад інвестараў, якія ў іх былі. Шмат, гэта прыйшло. У сучасным свеце. Добра. Вельмі класная навіна. Навіна. І тым, што гэта, па-першае, беларусы, і ты слухаеш такі гонар, і па-другое, прыкладна уяўляюцца, як цяжка працуюць
фермеры тут і так. І то бок 100% можна будзе, бо ведаеце, напрыклад, у Нідерландах Нідерланды вядомыя тым, што мы экспартуем вельмі шмат ежы па ўсім свеце, так? То бок тут вельмі развітая аграгаспадарка. Вось, але праблема ў тым, што каб гэта ўсё так добра расло і было такое якаснае, ужываецца вельмі шмат такіх сярэдняй якасці субстанцый, так, каб абараняць гэта ўсё. Так вось, мне падаецца, што можна таксама неяк зменшыць колькасць пестыцыдаў як патрэбную, каб яшчэ больш сабраць з канкрэтнага метра квадратнага поля. Цікава таксама на гэтым падумаць. Добра. Апошняя навіна з рубрыкі «Рознае». Пра рэшту. Рэшта не для Лёшы, таму што пра яго канкурэнта пойдзе размова, пра канкурэнта сецівіра. У нас няма канкурэнцыі, мы ўсе працуем разам на адну мэту, каб беларушчыну пашыраць. Все так, адна ніва. Рэшта гэта новы праект, гэта беларуская музыка, створаная штучным інтэлектам з дапамогай Суна. Можа быць, Лёша, гэта нават хтосьці з тваіх вучняў, хтосьці вучыўся па тваіх відэа, альбо хтосьці быў слухачом на мерапрыемствах, дзе ты на імпрэзах, дзе ты выступаў. Я не ведаю просто, хто аўтар, цікавы было б даведацца. У апісанні трохі па вершах класікаў, трохі кавераў і трохі абы што. Вось, ну я ўключыла адзін, паспела паслухаць. Мне спадабаўся, класна, там былі словы Рыгора Барадуліна. Я звярнула ўвагу, што словы цікавыя, тэкст мне падабаецца, пашла паглядзела, што гэта Рыгор Барадулін. Ну і, канешне, я проста прывыкла да музыкі сецівіра, і таму мне было цікава, які там голас, як гэта ўсё будзе, таму што, ну, па сутнасці, апроч сецівіра, не ведаю, што ў нас яшчэ ёсць. Яшчэ польскі сецівір. Ёсць яшчэ мірыяды, ёсць яшчэ андэграунд, мірыяды. Вось цяпер і рэшта. Трэба будзе паслухаць рэшту яшчэ рэшты. Так. Евгений Янішыцу, у іх самы папулярны цяпер трек па вачах, таксама класны. Клас. І што цікава, хацелася б сказаць вялікі дзякуй хлопцу ці дзяўчыне, які робіць гэты канал, таму што я дакладна памятаю, што яны нам каментуюць. Ці то наш падкаст, ці то цёмны лёс, але я дакладна памятаю гэтую аватарку, там вялікі дзякуй. Класна. Пакінем спасылачкі і захвочваем усіх паслухаць і падтрымаць. Хаця цікава, гэта, напэўна, ўжо таксама трошку абмяркоўвалі пра гэту супярэчнасць унутры, і як быццам бы я адчуваю, што сабе супярэчу, калі дзесьці маю вялікі супраціў да шаі і ўсяго, што з гэтым, а потым слухаеш такая музыку там сецівіра, ці мірыяды, ці вось гэтых ребят, і мне падабаецца. Як быццам бы таму, што яно па-беларуску, і таму, што яно агулам даволі сімпатычнае, ну шаі, не шаі, калі мне падабаецца, калі гэта выклікае тыя эмоцыі, які выклікае, чаму не? Ну, яны з павагай ставяцца. Апошні, дарэчы, трек «Хвалі». У апісанні напісана, што гэта метал шаі кавер, ніхто не схавае, што гэта шаі. І адразу спасылачка, не паўторны арыгінал, не міга «Хвалі». Ось. А за вокладку да «Хваляў» асобнае дзякуй, гэта постапок у Менску, дзесьці каля галоўнага корпусу БНТУ, прям суперскі. Мне вельмі падабаецца. Дзякуй, Мітку, што прынесла рэшту. Так. Я сабе таксама адкрыў спасылачку, каб пасля падкасту паглядзець. Давай, Лёш, скончым сёння этыкай. Вось. Там такая не вельмі прыемная навіна. Ну, давайте. Як я казаў, пра грок яшчэ сёння пагаворым. Высокі чыноўнік, не чыноўнік, напэўна, нават афіцэр з Пентагону афіцыйна у адным з інтэрв'ю заявіў, што адміністрацыя Трампа выкарыстоўвала грок для нанесення удараў па Іране. У прыватнасці за 4 дні больш за 2000 боепрыпасаў напэўна, цэліліся ці цэлі накіроўваліся з дапамогай гроку. То бок літаральна Пентагон выкарыстоўваў грок, і яшчэ там кажуць 3 нейкія нейрасеткі, але мы не ведаем, якія, толькі пра грок сказана, для таго, каб нацэльваць, напэўна, наводзіць, каб наводзіць боепрыпасы гэтыя на іранскія нейкія ваенныя цэлі. Дык вось, справа ў тым, што адразу гэту навіну паднялі вельмі гучна па 2 пунктах. Па-першае, звязваюць... Там была такая у адзін з дзён была бамбардыроўка, і падчас бамбардыроўкі
загінула шмат дзетак, бо патрапілі па школе і кажуць, што гэта была менавіта памылка пары аналітык плюс ШАІ, магчыма грок. Чаму пары? Таму што ніхто не распавядае дакладна, ці гэта ШАІ неправільна вызначыў, куды павінны ляцець боепрыпасы, ці гэта аналітык, які не так інтэрпрэтаваў дадзеныя, увёў неправільныя каардынаты. Гэта першае, што збянтэжыла. Другое, што збянтэжыла, ёсць такая тэорія, што Маск насамрэч не робіць моцныя сеткі для нас з вамі, таму што ён усе свае магутнасці аддае, каб рабіць спецыяльную версію сеткі грока для Пентагона. І прыватнасці ў навіне сказана, што выкарыстоўвалася спецыяльная версія, якая называецца Grok Gov Model. І я ў гэта нават схільны верыць, таму што ведаючы, наколькі грок недарэчная нейрасетка, я не разумею, што маглі Пентагон рабіць з грокам, каб ён дапамагаў ім наводзіцца на нейкія цэлі ў Іране. То бок, відавочна, там нейкая больш мацнейшая, можа, нават іншая сетка выкарыстоўвалася. Але факт застаецца фактам, мы жывем у міры, дзе самая буйная краіна, самая агрэсіўная краіна выкарыстоўвае штучны інтэлект, прычым 4 розных штучных інтэлекты, хутчэй за ўсё там будзе і Google, і OpenAI, для таго, каб забіваць людзей у іншых краінах. Альбо выкрадаць людзей з іншых краін. Альбо выкрадаць людзей з іншых краін. Не ведаю, як да гэтага ставіцца. Нібыта гэта было лагічна, што так все адбудзецца, але нешта я не думаў, што мы так хутка афіцыйныя заявы пачуем. І я думаю, а дзе пратэсты? Чаму ніхто не выходзіць? Былі там 200 чалавек выйшла. Складана, сапраўды, але мне падаецца, ад гэтага, на жаль, назад шляху няма. Эмілька, ты што думаеш? Гэта цяпер новая рэчаіснасць, у якой мы жывем. Падаецца, карысталіся клодам, так, каб выкрасці Мадура, карысталіся грокам, каб бамбіць Іран. Магчыма, яны нават тэстуюць пры кожнай аперацыі нейкую новую сетку, ведаеце, каб паглядзець, як яна себе паводзіць. Прыкра вельмі, што гэта так. Не хочацца мець адчуванне, што ты карыстаешся сервісам, які напрамкі падтрымлівае ваенныя агрэсіі. Вось, напэўна, так і для сябе сфармуляваў. А не напрамкі. А чаго мы яшчэ колькі ўсяго не ведаем з таго, што напрамкі. Інтэрнет, ён таксама быў ваеннай тэхналогіяй, ён таксама падтрымлівае, там, напрыклад, тэрарысты карыстаюцца інтэрнетам. Гэта ўжо я пра тое, што штосьці не напрамкі падтрымлівае, але прыносіць большую карысць усё ж такі. Мы на гэта не звяртаем увагу. Але як ты дакладна ведаеш, што грок, за які ты плоціш, выкарыстоўваецца там для таго, каб бамбіць мірнае насельніцтва, мне ад гэтага супер непрыемна і Маск гэтаму спрыяе, і як да гэтага ставіцца. І вось Тэслу я хачу купіць, а цяпер не хачу, таму што, я падтрымліваю нейкага лайналака, які сваімі сістэмамі людзей забівае і нічога пра гэта не кажа. Яму нармальна, яго $1 трыльён і яму похер на тое, што ён там у пекла трапіць, ён жыве сваё лепшае жыццё. У мяне нейкія такія супярэчныя думкі. Мы карыстаемся, не ведаю, што вы думаеце на гэты конт? Калі ты ведаеш на 100%, што грок, акрамя таго, што робіць вось такую крыўду людзям, не дае нічога добрага ў гэтым свеце, то няма чаго за яго і плаціць. Трэба пашыраць веды пра гэта і таксама вось распавядаць, напрыклад, у падкасці, як мы. На жаль, некаторыя тэхналогіі, як мы ўжо сказалі, напрыклад, інтэрнет альбо тэлеграм, так, якім карыстаюцца розныя людзі. Або проста зброя, напрыклад. У амерыканцаў ўжо шмат у каго ёсць зброя. Вось яны набываюць і падтрымліваюць рынак зброі, але нібыта самі абараняюцца. Так. Тут ужо, ведаеш, выбар за кожным. Што мы можам зрабіць з нашага боку, мы можам распавесці. Вось глядзіце. Ёсць такія чуткі, няма афіцыйнай заявы кампаніі X, але ёсць чуткі, што яны выкарыстоўваюць грок, каб бамбіць неважна што. Слова бамбіць ужо павінна хапіць. І тады трэба падумаць, ці вам патрэбны гэты грок ці не. Але ў любым выпадку вам патрэбны ШАІ, нейкі. Бо ў сучасным свеце вам проста патрэбны ШАІ. І тут вы бераце і глядзіце. Добра, хто зараз як гуляе? Ага, нібыта Антропік афіцыйна супраціўляецца. Хаця ў той же самы час мы чуем, што Пентагон все яшчэ карыстаецца мітасам. Так. Але нібыта публічна, прынамсі, яны кажуць, мы супраць. Там ужо быў адказ, дарэчы. Антропік сказаў, што мы не супраць таго, што Пентагон выкарыстоўвае мітас для атакі замежнікаў, таму што мы супраць таго, каб гэта выкарыстоўвалася супраць амерыканцаў.
Ну, вось, што гэта за адказ такі? Так, это такі вось адказ. Вось такі адказ, які могуць сабе дазволіць. І тут ужо пытанне, ведаеш, ты просто... Так, ты кладзеш все гэта на стол перад сабой, і ты выбіраеш. Што ты хочаш, кітайскі шаі? Ці ён лепш, ці ён больш этычны? Да ніякі шаі не этычны. Ніякі. У выніку ўсё, што рабілі, падрыхтоўвалі дадзеныя, гэта сядзелі людзі вось агромных пакоях на Філіпінах ці ў Індыі, дзе няма ні кандыцыянераў, нічога, і за 3 капейкі ў дзень па 12 гадзін сядзелі і рыхтавалі дадзеныя, каб навучыліся. Ніякі шэй не этычны. І мы з гэтага пачыналі, мы гэтым сёння скончым. Але так працуе гэты свет, так працуе капіталізм, што калі ты хочаш жыць паўнавартаснае жыццё, у дадзены момант тебе патрэбны шэй. І тут трэба зрабіць выбар. Вось і ўсё. Я б не карысталася, каб ведала дакладна. Просто я не ведаю гэтай тэмы. Я глянула навіну, там пазначана, што вось ён пад прысягай сказаў, і гэта нібыта ўсё даказана. Калі так, і ўсё пацверджанае гэтай інфармацыі можна верыць, напэўна, я б не карысталася. Добра, Эмілія, ось я табе зараз скажу. Кожная кампанія вялікая шаі супрацоўнічае з міністэрствам вайны ў ЗША. Ці ты гатовая не карыстацца ніякім шаі пасля таго, як даведалася? Глядзі, кожная супрацоўнічае, але ці кожная напрамую задзейнічана вось у такіх гісторыях. Выглядае на тое, што так. Выглядае на тое, што так. Там яшчэ было 3 сеткі. І відавочна, 3 сеткі. Якія яшчэ сеткі ёсць у Амерыкі? Гэта OpenAI, гэта Anthropic і гэта Google. Ну, можа, Цукерберг. Цукерберга няма сеткі. Так, пачакайце, а я чым з гэтага карыстаюся? ChatGPT, напэўна. ChatGPT. Я так думаю. Альбо Клодам. Так, ну так. Ну, таму таксама вельмі цікавы такі, насамрэч вельмі этычны атрымаўся, правда, вось такі канец і такая навіна. І таксама я спадзяюся, ці я хачу, каб такія навіны трыгерылі проста таксама думкі ў слухачоў і слухачак, правда, што як жыць у гэтым свеце, каб таксама і быць у згодзе з сабой, але таксама і быць канкурэнтным, бо, на жаль, нам трэба зарабляць грошы. Хочам мы таго больш ці менш. Ну, як ты і сказаў, выбіраць. Увесь час выбіраць. Выбіраць усё складана, увесь час выбіраць. Кожны дзень рабіць дзесяткі выбараў. Добра. На гэтым канец. Пераходзім с вами да выпраўлення памылачак і будзем зварочвацца. 2 гадзіны, 25 хвілін, 54 секунды. Як ніколі. Як ніколі. Чакайце, я ж яшчэ раз не буду. Я ведаю, але ўсё роўна. Гэта гісторыі. Гэта інсайты з запісаў. Так. Вечар чацвярга, 18 чэрвеня. Пачнем са ступеняў параўнання. Больш мацнейшая, больш моцная, за бліжэй альбо ў бліжэйшы час, найбліжэйшы час. Якая розніца, бліжэйшы ці найбліжэйшы? Ну, у тым кантэксце... Не, у тым кантэксце было, трэба будзе паглядзець, было найбліжэйшы час. Нельга сказаць. Не, ну як я хачу... Так, як ты, Лёша, хочаш? Напишите. Ну, ты хочаш сказаць, што бліжэйшы цалкам няма такой формы, не кажуць у бліжэйшы час, так? Заўсёды кажуць у найбліжэйшы. Так. Ага, окей, добра. Па палям, па палях, па чым тут будзе ях? Асобнае дзякуй, асобны дзякуй, гэта спасибо большое у беларускай мове. Асобны. Праматаваць, прасоўваць. Што нема слова прамоцыя? Можна, але тады прамаваць будзе. Калі ўжо выбіраць, ну, пакідаць гэтае слова у якой-небудзь форме, то тут правільная форма прамаваць, альбо, ну, просто хацелася прасоўваць. Жадаючым можа быць, але лепш сказаць ахвотным, каб не было гэтага учыючы там. І патрабуючы, яшчэ памятаю. Так, патрабуючы бок, які патрабуе. Па чым па пашпарце, не па пашпарту, 2 разы гучала, 1 раз правільна, другі раз неправільна. Эканоміка света, эканоміка свету, калі вельмі груба акрэсліць гэтае правіла, то ўсё, што мы не можам палічыць, там
падчас вагання лепш паставіць у канчатак, а калі штосьці канкрэтнае, то як там ёсць было выключэнне са светам? свету. Было света. Цалкам у кантэксце. Эканоміка свету. Эканоміка света. А света. Так можа гэта пра свету Света. размова ідзе, пра нейкую. Через ўсё. Все, тады прабачце, забіраю. Не памылка. І зараз і цяпер таксама нічога крытычнага, не памятаю, ці калісьці мы пра гэта гаварылі. Цяпер гэта тое, што адбываецца, вось цяпер мы записываем падкаст. А зараз мы скончым і пойдзем. Ой, зараз што я вам распавяду. Вось што я вам зараз распавяду, зараз я вам, ведаеце, што распавяду не верш. У гэтай частачцы вырашыла звярнуцца да творчасці Сергея Шабрана. Ён, напэўна, вы ведаеце гэтую кнігу беларускі гістарычны і літаратурны анекдот, і ёсць дзве частачкі, вось гэта другая частка. Я знайшла гісторыю пра дакладней Рыгора Барадуліна. Тут шмат гісторый пра Васіля Быкова і Рыгора Барадуліна і іх нейкія цікавосткі. Амаль што. Але пра Васіля Быкова, таму што Васіля Быкова ён нарадзіўся 19 чэрвеня, гэта заўтра, а 23 чэрвеня ён памёр у 23 годзе, у 2003 годзе. Вось, таму падумала, што было б файна ўзгадаць і ушанаваць памяць гісторыяй. Але гісторыя вясёлая. Называецца «Сівыя коні». Быкаў толькі звонку здаваўся суровым і недасяжным. У сяброўскай жа кампаніі любіў жарты і розыгрышы. Пісьменнік Валянцін Блакіт прыгадваў, як аднойчы дамовіліся сабрацца дома ў Геннадзя Бураўкіна. Да ўсеагульнага здзіўлення пунктуальны Быкаў прыйшоў, калі ўжо ўсе былі ў зборы. «Даруйце, хлопчыкі, прыпазніўся. У чарзе прастаяў, новую ж гарэлку выпусцілі», — сказаў Быкаў, дастаючы з партфеля пляшку з яркай каляровай этыкеткай. Хлопчыкі толькі залыпалі вачыма, бо на этыкетцы было напісана «Сівыя коні». Ніжэй драбнейшымі літарамі «Ушацкая самаробная», а ў кружочкі медалёў былі акуратна ўклеены фізіяноміі ўсіх прысутных, у тым ліку Быкава. Мусіць, не адну гадзіну патраціў прызнаны майстар ваеннай прозы на выраб этыкеткі. З таго часу, калі дамаўляліся сустрэцца, дык з лёгкай рукі Быкава гаварылі «сабрацца ў сівых конях». Вось такая гісторыя. Насамрэч, я вельмі раю гэтую кнігу і першую частачку таксама, бо мы ведаем нашых літаратараў з боку, як у школе нам пра гэта расказвалі. Ну, гэта больш сур'ёзны такі бок. Так. А вось тут, такія анекдотычныя сітуацыі жыццёвыя, якімі яны былі людзьмі, там шмат пасмяяцца ёсць, ці пасумаваць. Я веду, што такая кніжка таксама ёсць аддзельна пра колас і купал. Так. Таксама яна падобна выглядае. Вось, там такая таксама вокладка даволі ўсцешная. Так. Клас! Дзякуй, Эмілія. Дзякуй, што паслухалі. На гэтым мы будзем сканчваць 26-й выпуск падкаста «Каласы пад цярпом шаі». Як ужо анансавана праз Лёшу, мы робім невялічкі перапынак менавіта ў такім фармаце выпускаў. У рэгулярным фармаце, так. Так, у рэгулярным фармаце. Лёша паедзе даследаваць амерыканскі шаі, і я вельмі ему зайздрошчу і вельмі чакаю інсайтаў і цікавых аповедаў. Кружэлкаў. Падпісвайцеся на мой мастадон, я буду там шыт посціць, як кажуць. Гаўна посціць. Падпісвайцеся на Лёшу. Так, што гаўно і трэскі будуць ляцець. Так. Мы сапраўды чакаем. Я думаю, што гэты падкаст таксама узбагаціцца праз Лёшыны досвед і веды. Вось, таму будзе перапыначак, але мы, як Лёша ўжо сказаў, рыхтуем вам падарунак, таму мы будзем працягваць рабіць кантэнт па-беларуску пра штучны інтэлект і трымаць вас в курсе, што адбываецца. Вось, таму дзякую, што вы з намі, і калі ласка, падпісвайце, ставьце лайкі, пакідайце каментары, расказвайце, што вам падабаецца ці што вам не падабаецца. Гэта таксама нармальна. І давайце беларусець разам, як кажуць у нас цяпер. Так, і чакаем вас на тутацы, як будзе у вас магчымасць, прыязджайце пад Беласток, разам запішам наступны выпуск. Прыязджайце хаця б у пятніцу, прыязджайце на тутаку з намі запісацца, вось, калі вы не можаце на ўсе дні. Пятніцу раніцай. Так, мы будзем у пятніцу раніцай запісваць, рабіць вялікі класны адкрыты запіс.
і можна будзе шмат і паразмаўляць пра штучны інтэлект. Мы ўсе там будзем. Дзякуй і побачымся. Дзякуй. Да Да сустрэчы. пабачэння. Расказаць вам пра зефір? Давай. Ось мне сёння пісалі. Будуць госці з Беларусі і пытанне ад іх. Зефір прывезці... Не так. Ці прывезці зефір, ад якога ўся Беларусь дрыстала. Вы чулі? Вы чулі пра зефір, ад якога ўся Беларусь дрыстала? Гэта нейкі мем, пра который я не ведаю. Не, я не ведаю. І там гэта сапраўды зефір, гэта красны пішчавік, нана штосьці там, нанафіт, зефір Напишите ў ванільны. каментарах, калі ласачка, што там за зефір, ад якога дрыстаюць, бо мы яшчэ записываемся, як бы. Ці ты хочаш гэта? Не, я думала, Прысылайце ты зефір, гэта- прывозьце зефір. Я абажаю, вось як гэта ружова-белы зефір. Я думаю, што гэта не тое, ад якога вся... О, давайте я возьму яго на тутака, і мы яго з'ямо ў чацвер. Вось, і праверым. Добра, Дамовіліся. дзякуй. Лёша, Стоп. Стоп. Все. Стоп.